М, Працуе. Выглядае так. Зараз яшчэ крыху лук. Ну так, павінна быць добра. Добры вечар. Сёння гуляем, у нас пятнічны стрым. Мы гуляем у гульню, якая перамагла ў нас ужо другі раз, таму гэта зараз будзе працяг. Калі вы не ведаеце, што адбывалася ў папярэдняй частцы, я зараз усё распавяду. А калі у вас есть жаданне паглядзець самастойна, што у нас увесь працэс, можете паглядзець папярэдні стрым у запісе, ён ёсць і на Ютубе, і ёсць на Твічы. Пакуль што ёсць на Твічы, ён праз пэўны час там прападае, я не ведаю дакладна колькі. Вось. Зараз буду пакрыху распавядаць, што ў нас якая сітуацыя, з-за таго, што там літаральна на кожны метр накідваюць сюжэтаў, давайте я пакрыху зараз хуценька распавяду кораценька ж асноўная падзея. Мы гуляем за біолага, астрабіолага, якая з экспедыцыяй збіралася вяртацца на дамоў кудысьці там. Я не ведаю дакладна, дзе іх планеты, дзе яны жывуць, але гэта не галоўна для гісторыі. Яны збіраліся вяртацца дадому, але зрабілі прыпынак на планеце, на якую яны спачатку не збіраліся ляцець. На гэтай планеце павінна яны ведаюць, што на гэту планету праз некаторы час прыляціць The Invincible, непераможны карабль канкурэнтаў нейкай канкурэнтнай карпорацыі альбо нешта такое. І каб паспець раней за іх і даведацца што-небудзь з таго, што непераможны гэта велізарны карабель. Вітаю, Рэгана, зараз распавяду. З-за таго, што непераможны гэта вельмі моцны ваенны карабель, так разумею, вельмі вялікі па памерах, альбо нейка проста моцны карабель. А вось лепей ім хуценька даведацца ўсё і прыбрацца з планеты. Але нешта ідзе не так. На планеце яны знаходзяць з усёй экспедыцыі, там усяго увесь набор людзей, гэта 5 чалавек. Адзін з іх вось гэты астрабіолаг, ясна, за якую мы гуляем. 4 чалавекі, якія спусціліся на паверхню. Так, 4? Так, яна 4. 4 чалавекі спусціліся на паверхню, і толькі ясна захавала ўвогуле розум. 3 астатніх, адзін з іх ужо загінуў, 2 другіх страцілі, яны ўвогуле не разумеюць, дзе яны знаходзяцца і што адбываецца, яны трохі ляснуліся. І мы спрабавалі выратаваць гэтых людзей з паверхні. Зараз я блытаю колькасць людзей. Не, на паверхню адправілася усяго 6. Так, адзін чалавек застаўся на арбіце, ясна спусцілася, каб выратаваць 4 чалавек. 3 чалавек яна знайшла, 4-га у самы апошні момент, у самым канцэ папярэдняга стрима мы знайшлі. Гэта горскі, але ён надышоў ад астатняй групы і апынуўся ў нейкім дзіўным горадзе, яны называюць на горад, але гэта нейкая канструкцыя з металёвая канструкцыя, якой невядома колькі мільёнаў гадоў. І ў цэнтры гэтай канструкцыі ён знаходзіўся, нават у сваім розуме, можа нешта. Доўга мы з ім часу не прабавілі, бо абвалілася частка канструкцыі, мы праваліліся кудысьці яшчэ глыбей пад зямлю. Мы не чуем, мы не можам адказаць, наш перадатчык зламаўся, мы не можам дакласці наш статус чалавеку на арбіце, нашаму лідару нашай каманды. Вось, і так мы і трымаемся. Зараз мы адразу пачнем пячоры. На планеце ёсць жизнь, але толькі ў вадзе, глыбока ў вадзе. Па ўсёй астатняй гэта пустэча, але ж ёсць цікавы момант. За столькі мільёнаў гадоў усё на паверхні нармальна падыходзіць для жыцця. Чамусьці жыццё не выйшла на паверхню, і гэта вельмі цікавы факт. Ёсць яшчэ шмат мелкіх момантаў у гульне цікавенькіх, яшчэ моманты страты памяці ў галоўнай гераіні, і гэта можа неяк уплываць на сюжэт, яшчэ будзем назіраць зараз. Вітаю, Рэгана, як адчуваю, адначасова лепей і проста не лепей, не горш, па-іншаму. У мяне тэмпература ўчора была, і сёння трохі лепей, мне падаецца, бо я ўзяў выходны, я проста адпачываю ўвесь дзень, таму паглядзім, як пойдзе стрым. Калі будзе складана стане, то можа вырашым нешта яшчэ. Дзякуй вялікі, адпраўляецца 500 на Sound Skies. Ну што, пачынаем. Вось гэта наш момант, нас адрэзала ад камунікацыі, і мы дзесьці глыбока пад паверхняй. Пры гэтым да нас не могуць дастучацца, але мы
дагрукаць, але мы чуем перадачы звонку. Too bad you can't hear me. Так, ну дзесьці пад зямлёю. І вось тут было заўважна дзесьці, мне падаецца, былі шкілеты. Вось бачна пад зямлёю акамянелыя. Тут былі жывёлы, і прычым агромныя, усё добра бачна. I don't believe my eyes. Bones of some prehistoric reptile. And coal deposits, I assume. Finally, Ці ўпэўненая, што гэта было на сушы? Можа, гэта было пад вадою? there was life on the surface of Regis Ну 3. добра, яна астробіолог, і Millions of больш years бачна. ago. But for some reason now there's nothing. Not even bacteria or viruses. Так. Астэроід, чаму яна так упэўнена? Радыяцыя не пусціла жыццё на сушу. Не. Это можа радыяцыя. Mentioned that Lyra's Zeta was nova. And yet we've ruled out hard radiation. Anyway, over these millions of years, evolution would move forwards again. However, someone or something is preventing life from moving ashore. Ревенс, так, я на хворую галаву не стрымліваю, так, давайте я просто адкажу. Бальнічны, як і на іншых працах. Тут хутчэй розніца можа ў ўспрыманні, бо я не ўспрымаю гэта як працу. Мне самому цікава пабачыць, што ў The Invincible далей. Просто тут пытанне, ці нармальна я пацягну ці не, ці мне можа будзе мець сэнс праз некаторы час спыніцца. Паглядзім. Бо я лепей пайду адпачываць, чым буду напружваць сябе значна больш, чым патрэбна. Ці павінны былі сліды радыяцыі захавацца? Праз мільёны гадоў ужо не. Калі прайшло некалькі мільёнаў гадоў, нічога да гэтай радыяцыі, ну, в залежнасці ад таго, якое ўпраменьванне, яно у большасці сваёй не павінна было захавацца. То бок, напрыклад, калі гэта дзейнасць сонца, то хутчэй за ўсё яна бы проста знікла. Ось. Але я не ведаю стадыі дакладна сонцам, на якой стадыі яна можа знішчыць ўсё жыццё, а потым прыйсці ў норму. You never seem to get tired, Novik. Новік, гэта галоўная ў экспедыцыі Астрагатар. I hear you more and more. Does that mean I'm close? Тут мы не пройдзем. Я спадзяюся, мы чалавеку не далі, на жаль, ну, можа, і нават добра для нас. Чалавек, які там, якога мы ратавалі, мы яму кісларод не далі, і хутчэй за ўсё, ён можа памерці без таго, калі мы хутка не выберемся. Even more fossils. And without comms. I don't know about this discovery if I'm stuck here. Unless HQ sends another expedition. Then they will find those bones along with mine. Я згодна, нам вельмі дрэнна ўсё можа скончыцца. З аднаго боку, добра, што мы пакінулі сабе кісларод, бо мы зараз у большай небяспецы, чым той чалавек на паверхні. Ён не на паверхні, да яго ўсё роўна складана дабрацца, але яго хоць ёсць верагоднасць падняць на арбіту з выкарыстоўваннем роботаў. Novik. Do I really hear you? Or is my mind playing tricks on me? I don't know. Me too. What if something's waiting out there for me? Something that caused my fall. Мы не ўпэўнены. Don't hesitate. Няма магчымасці даведацца, што гэта нас скінула. Ну, там нават не было бачна нічога, проста нейкі землятрусы, абвалілася частка канструкцыі ў гэтым
скажем, горадзе, але ён увогуле горад не нагадвае. Гэта вельмі дзіўная канструкцыя. A way out. Шэй за ўсё так, там сонейка прабіваецца. Astrogator. I'm close. Damn it. I was sure he would hear me this time. Та мы ўжо амаль выйшлі. Альбо праблема, можа, з нашай рацыяй праблема. Можа, на паверхні, нас павінна быць чуйна. Апараты у нас ёсць. Вось гэта невядомая канструкцыя металічная. Так, як гэта працуе? Можа узгадаць зараз хутенька. Ага, вось набліжэнне наша. Окей, добра. А, вось наш апарат. То вось мы выбіраемся на паверхню. Добра. Вітаю, Леві Рывай. Мне кожны раз чамусьці складана прайзнесці твой нік. Так. Для тых, хто, магчыма, толькі далучыўся, альбо не ведае, што адбываецца. Мы апынуліся пад паверхняй, ужо не пад паверхняй, мы амаль на паверхні планеты. Наша экспедыцыя пайшла не па плану. У нас памёрлі, частка людзей памёрла, частка... О, ён... Astrogator, I'm here. Over. Ён амаль уляцеў. Sir, I've heard you all the way. Ён амаль нас... I don't quite understand myself. Ён у нас всё ў парадку. As usual, I came out of trouble unscathed. Some would call it a blessing in disguise. I'm not calling it anything until I'm out of here, sir. Understood. Please continue. Добра, ён хоць не ўляцеў. У яго по пратаколу патрэбна было зусім не шмат часу, калі ён павінен быў ужо пакідаць планету. Наша экспедыцыя не пайшла па плану. Мы знайшлі нешта на гэтай планеце. Канструкцыі металічныя, вось такога прыкладна выгляду. І рэшты не цывілізацыя, невядома, гэта рэшта цывілізацыя альбо біялагічная структура, альбо што гэта. Адзін з чалавек заблукаў далёка ад экспедыцыі, астатнія страцілі прытомнасць альбо памёрлі. Гэта адзін чалавек блукаў сярод гэтых канструкцый, і мы яго знайшлі. Адзінае, што ў яго заставалася зусім няшмат кіслароду. Потом нешта адбылося, і мы ўпалі яшчэ глыбей уніз. На планеце здараюцца моманты, калі мы страчваем нашу памяць часова. І нават цэлыя кавалкі памяці вывальваюцца. Невядома, ці гэта фізічны нейкі эфект, альбо што з планетай не так. Наша асноўная мэта зараз гэта паспрабаваць упэўніцца, што з Горскім, апошнім чалавекам на гэтай планеце, акрамя нас, усё ў парадку і яшчэ выбрацца самім. І можна эвакуіравацца. Але мы зараз у глыбіні гэтай халеры. Што там? What kind of deadly shit is this? Doctor, what are you talking about? There's something here. It looks like a machine. Яна мяне не заўважыла. And now it's marching on these kind of crab legs. Добра. You must evacuate immediately. It sounds like you know what it is, sir. No, I have my suspicions. One of the flagship machines of the Alliance would match the description. Walking antimatter cannon. Antimatter. You're fucking kidding me, sir. Угу. Unfortunately, I'm not. Гэта... Progress. Do you still have a visual on the object? I seem to be in luck. It behaves as if it's searching for something.
ignores me. If it has no thermovision, it might not register your presence at all. Гэты апарат належыць не нейкай цывілізацыі мясцовай, а гэта з саюза іншай групоўкі у гэтым сусвеце. Калі ў яго не хапае тэплавізара, але ён нешта шукае. Што ты там шукаеш? Ні халеры ён. Так, тут праходу няма. Халера якая. Moving away from me. Excellent. Don't stop yet, though. The greater the distance between you and this machine, the better. How is it possible that the Alliance machine got here before us? Як давно він тут? Myself, if our intel's incorrect and Invincible already landed on Regis 3. Ён ужо тут. Advantage over us. So why would they confront our ship head on? Instead, they waste time on some shady diversion. Exactly. Makes no sense from a strategic point of view. Ён літаральна можа праплаўляць скрозь цэлыя... Яму пофіг, ён проста скрозь сцены ходзіць. На чмурыць. I can see a passage, but it doesn't look very inviting. У сэнсе, ён прапаліў дзюру, гэта значыць, што ён можна прайсці па ўсяму гэтаму шляху. За ўсё з-за яго гэты... Якія ж высокія там канструкцыі. Хутчэй за ўсё гэта з-за яго вывалілася тая частка, дзе мы былі. Гэта можа быць адначасова... Блін. Shit! It's still here. I have to... I'm stuck. I can't move. Oh, it's coming at me. It's getting closer. It's gonna crush me. I've got nowhere to run. I'm gonna die here after all. Come in! Jasna, we must evacuate you. I'm getting parameters. Pulse, saturation. Please confirm you're there. I'm okay. Так. Яна зводилася. It suddenly stopped moving. It's inactive. I think so. I'll check. Так. Антимат гэта зламаўся. Добра, нам удала, яшчэ ўся цяжкая частка упала на яго. Уф. Пашанцавала. I guess it's busted for good. Магу я адчыніць яго. Cursed crab. Oh, the hatch fell down. Probably from the registry. Can you get the record? Так. Запіси яго. Let's see. Это павінны быць яго запісы, якія могуць даць нам інфармацыю, што ён тут шукаў. You guessed right, sir. The Alliance is indeed already on the planet. Непераможна ўжо тут. They even managed to set up a field base. How could headquarters have got it so wrong? According to intelligence, the Invincible was not due to arrive for another 14 days. I guess we should ask them back home. Нам і гаварылі інфармацыю. Наша ідэя была зрабіць усе нашыя справы і сысці з планеты да таго, як непераможны прызямліцца. Але іх тут шмат. Яны ўжо тут. Добра, ён следаваў гэты антимат, хадзіў за імі. А што потым здарылася? Адзін слайд, шмат людзей. І бачна цені гэтага антимата, а потым нікога няма каля транспарту. І тут ён ужо прабівае
Ён шукае людзей. Ён шукае каманду. І гэта мы. That's me. Wow. It really did almost flatter me. Probe. It distracted the antimats. You say that as if it did it on purpose. How else to explain it? Coincidence? I don't believe in such coincidences, Astrogator. Я не упевнений, на кому совпадіння. Ну ось вони його знішчив, і після гэтага на яго обвалілося зверху. Він хутчэй усё нават накіраваў яго у пэўнае месца. Добра, давайте выбираться отсюда. Так, можем последовать по шляху, откуль ён прибыл. Ось наш Воллі. Боллі. Not much left of it. The probe was broadcasting a while ago, so maybe we can save its call. Але дзе каманда непераможнага? What? Я так розумію, мені для гэтага... Say that since I found the probe, I haven't been alone. Я так разумею, для гэтага мне трэба будзе прачытаць кнігу, каб даведацца, што здарылася з непераможным. You're not entirely alone. I feel like I've lost another companion. My last one. You still have me. Not down here. Гэта быў момант, калі ён нас выратаваў яшчэ дагэтуль, калі мы спускаліся ўніз, мы захраслі, ён дапамог нам спусціцца. Бо вяроўкі не хапала. Гэта момант, калі мы даставалі Горскага, які захрасыў у сістэме каналаў гэтых. І вось ён заўважыў нас, момант, калі нападзенне адбывалася. Okay. It cooled down. Are you talking about the probe call? Well, they say in order to win over a person, you have to still their heart. But the key is to get their brain. You know that's just a metaphor. Anatomically incorrect and highly overused, yes. Okay. Time to get out of here. Що за гук? Дощ? Я тільки зараз зауважив. Натурально йде дощ. Вельми дивно. You simply don't get a break. What is it this time? Stormfront is approaching your location. Now of all times. I know, Doctor. But please muster up a little more strength. Let's not forget that the Alliance is in the vicinity. Wait a minute. Do you have any specific expectations of me? Since I'm nearby their troops. It's hard to call them specific. We need to learn more. You're missing the most important thing, sir. We still have to save Gorski. І ми знайдемо його. Не I факт, don't що know what знайдемо. silence means. I was going to tell you later. Він помер. Sorry. What? These readings. No. You don't have to finish. Блін. I understand. You did what you could. No. I did what I thought was right. Come on, Doctor. He didn't die due to lack of oxygen. He bled out, likely from the fall. Enough! I've heard enough. Добре. Ну, хоч... Він помер не від того, що ми йому не дали кислороду, він помер від падіння. By the way, how long have we been out? It's the longest 20 minutes of my life, give or take. Всього 20 хвилин. Добре. Мені подавалося значно дольше. For me, it felt like eternity. I was beginning to hallucinate from the stress. Здається, цілий день, так.
Могло быць і даўжэй, магло быць некалькі тыдняў. Так, выхаду не бачна. Што гэта? Інструкцыі прасцей не становіцца, але ж цікава, што яны выглядаюць як тоннелі. Накладна не ўвесь шлях праплавіў гэты робот антыматэрыі. Вось, напрыклад, вось гэта яму навошта яму было праплаўляць. Ён ішоў і ішоў. Бо ён карыстаўся тым, што ўжо ёсць. Damn it. The storm's getting worse. На дворе юка бзда. Калі маланкі маланкі будуць біць у электрычнай гэтай металічнай канструкцыі, то тут усё проста зарадзіцца электрычнасцю, ўсё гэта будзе капец як небяспечна. Оу. Апарат Альянса. I'm approaching the vehicle. Any damage? Hard to tell. It looks like it's been stuck here for a while. But Oh. the light inside works. Насамрэч даволі даўно ён тут. There isn't a living soul here. Якога? I could have helped him after all. What? What are you talking about? I could have left him that fucking tank. Another one was just around the corner. What a cruel joke. That's absurd, Doctor. You had no way of knowing. Besides, you'd harm yourself even if... Please, just stop. I know what I did. And I know what the consequences are. Яна вельмі высокую вагу на сябе бярэ. Ён памёр не таго ж, што... No one's coming out on me. Што за гук? А, просто ветер. That disappointment I hear? Anyway, In the current situation, I'd really like to see another person. Even a hostile one. that might not end well for you. And what does? Яна шмат на сябе бярэ, бо ён загінуў не з-за таго, што яна павінна ў гэтым. Ён загінуў ад падзення, а не ад недахопу кіслароду. Тым больш па нашаму плану мы павінны былі яго эвакуяваць літаральна праз 5 хвілін, там, 5-10 хвілін. There's no one inside either. The equipment looks undamaged though. Мы можам нават ёй кіраваць. Так. А ці зачыняць дзверы ты будзеш, не? За сабою. Не, не планую нават. The engine started. Then what are you waiting for? Leave this cursed place. Так, простягнуцца, дзверы зачыніць. Вось. Усё нармальна, як чалавек зрабіла. Так, камера ёсць звонку яшчэ. Actually, why don't you even ask? I'm going. Please talk to me. Maybe that will calm me Оп-оп-оп, down. паехаў. Добра. Oh shit! It hit the bonnet. Don't worry. Even if it hits the rover directly, you'll come out unscathed. Yeah, the vehicle is kind of a Faraday cage. The energy will flow through the body, discharge into the ground. Look, I know I asked you to talk to me, but I don't need a lecture in physics right now. Then what? Some peace and quiet would actually be better. Understood. I'll be quiet from now on. Гоночны этап. Ну, ён такі, даволі... Не той, каб павольна, яшчэ спрабую асцярожна ехаць. Бачна не той, каб шмат. О, я ж не бачу ні халера. Так. Оп. Осторожно. Так, то є шлях туди.
Альбо об'ехать. Да, давайте направо, чому ні? Я не бачу ніякої розниці. Оу. Ну, як я вам сказав, клітка Фарадея. Все повинно бути в порядку. Вельми дрэнна. Гэта дакладна праход прапалены антыматам. Можа, праз яго і выйдзем прыкладна да непераможнага, спадзяюся. А ёсць альтэрнатыва? Не, няма іх. Трэба VR-мод. Я хапае VR-модаў, я ўпэўнены, на яе таксама будзе. Так, так, так. Оп, оп. Осторожненько, осторожненько. Поехали. Что за датчик справа сверху? Не разумею. Так. Мы повинны... Вот так выйдем. Я не разумею... Так, это... Улево. Мы оттуда могли проехать. Давайте вправо поедем. Мапа. Damn it! I'm having trouble finding the right way. You've got to head southwest. How am I supposed to know where southwest is? I don't have a compass, remember? The city attracts lightning, so the fewer flashes on the horizon, the better. How far am I from the city's border? Considering how fast you're moving, if you're heading straight to the destination, as long as no structures collapse. You don't know, do you? Так, It's not that simple. There are too many unknown variables. добра, нам управо можна ехаць. Ён сказаў пра паўднёвы захад, але прыйдзецца аб'ехаць, мне падаецца. Ау. Всё правильно? Status? How you doing, Yasna? I'm still alive. Dobra. The signal's just weak. Unfortunately, yes, but it's hardly surprising. I'm riding into a cave. The storm has subsided. I found a place to hide. A Faraday cage? That's not it. I left the structures behind. It's an ordinary rock formation. Even better. You have to catch your breath eventually. Can I ask for one thing? Could you find the model number of the rover? What for? I've got an idea, but it depends on the model. Окей, где можем... А, вот бэджик есть. Emmet 2001. Could that be it? Let me see. Bingo. Emmets are equipped with a black box. Please find it. Ён хоча ўсё будзе... А, не, ось ёсць. I have the box, but it's all locked up. Really? They must have changed the equipment because I have no information about a key. Where did you even get a catalogue of their gear from, sir? Anyway, it doesn't matter. What should I do? 1 second. I need to think. Don't know if this can help. But the Alliance labels black boxes as data loggers. Eureka. Cable access. Myślę, że mogą. Resembling a socket, a plug. I Dobra. think I have something like that. Then you can connect to the probe's brain there. And presto. It won't work. These inputs are not compatible with Commonwealth plugs. From the outside, our equipment is different, but inside we have the same guts, so to speak. The cable on the back of the box should already fit. Same guts, hey? Just like with humans. Так. Где? Я не совсем зрозумів, що я повинен там знизу, так? Добра. It's in. Што яны зараз спрабуюць зрабіць, гэта падключыцца да дадзеных, якія ёсць запісаны ў гэтым... So,
finally rest. It'll take me a while to dig through all the records. Это будут наши праздники, которые сейчас тримаем даденые. Чорної скрині. The rover was connected to a base. The one from the slides. Most probably. Ці варто спробувати підключитися до їх. Може, дренна ідея. No one is transmitting from the base. Угу, там тихо. Повсюди тихо. On the other channels, all I hear is static. The storm must be causing interference. I'd suggest you lie down. The storm is raging. Best to sleep through the night. Did you fall asleep? It may not be that simple. Ожидаю порозмовляти. Too tired to sleep. Yeah, I know that paradox all too well. Can I help you somehow? Maybe I'll fall asleep if we talk. Naturally. Do you have anything specific in mind? Well, I'd love to know some official secrets about the Alliance base. The reason they're interested in this desiccated, bizarre planet that is Regis 3. Are you implying that I should know these secrets? Yes. I think you're hiding something from me, sir. And at this stage of the mission, I lack both the strength and the inclination to beat around the bush. In that case, let me reveal something I should never say as a commander. I have no idea what's going on this desiccated, fossilized egg. I don't know where the Alliance forces came from, why they came, or what they're doing here. Since we lost contact with the camp, I've had the feeling that I am deep in the dark. Yeah, me too. Quite literally. So I suggest we talk about something else, instead of getting ahead of ourselves. A more light-hearted subject, perhaps. Окей, я так само нічого не ведаю. I wonder why I even applied for this job. It's probably because when I was 3 years old, my father and I stepped out into the garden to gaze at the stars, and I cried. Stupid, right? Were you afraid of the dark? Sort of. It felt like I was falling upwards, being pulled in by the starry sky. The cosmos turned out to be so infinitely vast, and I was so infinitely small. And I didn't understand any of it. Why am I here? Why is everything here? What is it for? I couldn't find an answer. So I cried. Wait, you became an astronaut because the cosmos terrifies you? No. Because someday I want to understand. Or at least find as many answers as possible. And finally stop being afraid. You won't come close to knowing everything. Trust me. I'm not fooling myself. Someday maybe I'll just know enough. Для тих, хто не ведає, може тільки зараз долучився і не ведає, що відбувається, мені все ще потрібно дати отказ. I'm reminded of one of the solutions to the Fermi paradox. Зараз до цього вертаємося. We can't find evidence of extraterrestrial civilizations. Not because they don't exist, but because our comprehension is limited to the human perspective. We instinctively imagine aliens as little green men, repainted Homo sapiens. Meanwhile, they may not possess any of the characteristics we attribute to them. According to the solaristic hypothesis, we will not recognize the creations of an alien civilization, even if they're right in front of us. Are you suggesting this is what we're dealing with on Regis 3? I don't know. Maybe that's why I won't know. Feel helplessness speaking through you. I'm not saying this reproachfully. I know the feeling all too well. Times I also feel utterly powerless, even as a commander, perhaps especially as a commander. I remember a mission.
Maybe the Alliance knows more, since we know nothing. Either way, the bar is set low. Doctor, I'm aware that the Commonwealth has its shortcomings. Budget constraints, unclear directives, excessive bureaucracy. However, I've faced the forces of the Alliance many times in my long and bumpy career. And objectively, I can't say that they are any better. Once they abandoned one of their military vehicles because it simply got stuck in the mud. Another time, one of our guys was on a tractor and... Not good. Don't get a break. What is it this time? Stormfront is approaching the location. Wait. Astrogator, can you explain to me what I'm hearing right now? This is a recording from the rover. The Alliance has apparently broken the encryption of our radio channel. Oh, bollocks. So what do we do? We need to change the frequency and encryption key. What's the point? As soon as you give me a new channel, they will overhear us and change it as well. Just look at the probe's brain. Bally? What's with... All you have to do is watch it closely. I'm switching now. Waiting for you to join. Oh, I see. The new frequency is... Переключаемся. Okay, the channel is active. Now the encryption key. The first 3 digits of the cipher are... The next is... Yasna, I'm here. well done. That should buy us some time. So, how should we continue? Don't you need more time to rest? Давайте зараз невеличкі перапынак спецыяльна для тых, хто назіраюць і не ведаюць падзей папярэдніх. Мы знаходзімся на планеце і з'яўляюся з адной групы, якая даследавала гэтую планету. Але таксама паралельна з намі на яе высадзіўся The Invincible, непераможны. І зараз мы знаходзімся ў іх ровары і спрабуем эвакуявацца з планеты. Магчымасці у нас пакуль няма. Была навальніца і ўсё пайшло не па плану, развалілася і мы правалілись там пад зямлю і гэтак далей. Мы ў ровары сядзім і зараз пераключалі нашу сувязь, бо непераможны яны адсачылі нас і нават прачыталі, што мы размаўлялі. Яны чулі нашыя размовы ўжо некаторы час, і мы не ведаем, наколькі даўно тут непераможны ўжо. Па планах ён павінен быў праляцець толькі праз 2 тыдні. Але ён тут ужо зараз і некаторы час. Больш за тое, мне падаецца, што з імі здарылася, я думаю, это згодна з табой, Рэгана, магчыма, з імі здарылася тое ж самае, што і з нашай экспедыцыяй. Бо яны на кадрах антымата, яны былі... Ёсць экспедыцыя, і нікога няма, а там чалавек 8 было на слайдах. But there's no way I'm going to sleep now. Besides, nothing's stopping me anymore. The storm has subsided. All right. Let's not risk evacuating directly from the city. Should be safer outside its perimeter. I took the liberty of looking through the photos of the nearby area. Everything north and east of your location looks relatively safe. All you have to do is move away from this cluster of metal. So, should I go back to the ship? That's an odd question. Of course you should come back. Now even more than ever. Very concerned for your safety, Doctor. No need to be. I'm fine. Так. Ці магу я карыстацца? Так, магу карыстацца роварам. Astrogator, I think I've gone far enough.
There is a vast open area in front of me. Astrogator, Астрагатор чамусьці не адказвае. Як далёка нас перасунула. Ага, добра. Гэта тое, дзе мы высадзіліся ў пачатку, злева ўнізе, каля вады. Потым мы прайшлі праз каньёны, а потым вось гэты невядомы горад. Окей, працягваем уязджаць адсюль. the city is no longer visible. We need to decide what to do next. Dragonfly, over. Are you there? Yes, please excuse me. I was in the infirmary. Is the coast clear? Yep, all clear. Good. Give me a moment. I'm looking at the satellite images. Have you checked on Koval by any chance? Yes. how Much much more other right. things? And how is he? He's stable. But There are no buts, Doctor. You'll see him soon. Пригожа яка? All right, I've got it. Sector AZ-25. А3, Let's say AZ-2504. Please check if it's fit to land. А3-25. АЗ. Он мне не сказаў. Так, гэта у нас атрымліваецца X, W, а дзе Z? AZ 25. Так, это наш рэгіён, толькі крыху бліжэй да ніза. Сюды прыкладна. Добра. Разбярэмся. Я скажу так, што кнігу Лема чытаў, але ў гульню не гуляў. Сюжэт гульні не ведаю, і шчыра кажучы, гэты момант з караблём непераможным дзіўны для мяне, бо першапачаткова думаў, што гульня прыквел да кнігі, але цяпер атрымліваецца сіквел. Не ведаю, я не ведаю. У мяне кантэксту няма, для мяне непераможна гэта нейкая абстрактная рэч, і я думаў, што ён з'явіцца тут на планеце потым. Але вось ён з'явіўся зараз. like What's I там? said, it looks good. Clear opening, flat terrain. Excellent. Там і... Let's go there while I prepare the lander. I'll just pack Artie inside. Добра, і яны яшчэ робота дашлі. So that's how it's gonna end. Half our crew is dead, and I'm running with my tail between my legs. Not all missions are successful, Doctor. At this stage, we have to save whatever we can. We have to save you. You understand that, don't you? Yes, sir? Are you sure that's all we can do? Couldn't we? Don't you even think about it. About what? You didn't let me finish, sir. But I know what might be on your mind. Going back for Gorski's body, contacting the Alliance, or continuing research on your own. These are not possibilities. They're certain death. Please remember, we have just one lander left. As a commander, I must first ensure your safe return. Only then I'll send Artie with other tasks. Тут нават сліды ёсць. Да базы Альянса. Альбо... Вылетаем альбо да Альянса. Альянс можа быць небяспечны. Так. Па кнізе яны адзіныя на планеце. А ці... Проста мы павінны быць схаваныя ад іх. Яны не павінны ведаць, што мы тут. Ну, мы зрабілі ўсё для гэтага, але яны перахапілі нашыя перадачы. Я не ведаю дакладна, што ў кнізе адбываецца. Ёсць цікавая... Блин, гэта такі цікавы варыянт. Можна проста паспрабаваць уляцець, альбо можна пайсці да базы Альянса. З іншага боку, для нашага персонажа не павінна быць імітавацыі таго, каб заставацца тут. Мне цікава, як гульцу паглядзець на базу Альянса. Але, ну, і каб даведацца больш пра гэтую планету. Але таксама уляцець, гэта асноўная матывацыя персонажа павінна быць у гэты момант. Цікава, што менавіта часткова мы не ведаем дакладна, што яна згубіла. Для гэтага самае цікавае. Ну, відавочна, што крыху перарабілі, каб геймплею дадаць. Але агулам, як ведаю, гульня прытрымліваецца кнігі. Нават бачу меркаванне, што няма сэнсу ў гульні, бо тое, што іх кніга. Я не магу стрымацца. Давайте поедем да базы Альянса. Мне цікава, што там. Мне цікава планета, я жадаю пабачыць. What do you mean? You know very well what I mean, sir. I'm not coming back. This is sheer madness.
can find out what's going on here. What happened to our people? I have several hours of travel ahead of me. You can still turn back. No. And if you try to convince me otherwise, I'll just turn the radio off. Fine. I'll stop insisting. Please just understand the position you've put me in. As a commander, now I have to decide whether to risk detection by the Alliance. Because by putting yourself in their hands, you're risking not only your own life, but also the rest of the crew's. I totally understand. Can't you wait a few more hours? I still need your support, sir. Yeah. And I still want to be here to help you. Please don't turn off your radio. I'm not going anywhere. You're approaching their coordinates. Я не дивлюся, коли у їх нема нічого. Yes? Ми просто на цьому пустую базу. What I say won't change your mind. But please be careful. First, observe them from a distance. And only then take action. I will be cautious. Like always. Just because I'm acting against your orders doesn't mean I intend to be foolish, sir. It's comforting in its own way that even in an act of insubordination, you want to remain professional. I'll let you know when you cross their perimeter. Once you've crossed, hide the rover. Behind a bend, or under a ledge. Telemetry observation will be vital. Once we know the camp's weaponry situation, we'll decide what to do next. Copy that. Все буде добре. Оп. Hey, what was that? I've set up a warning signal. Now you're near enough that they can see the rover. Угу. Мені тут покинуть його десь. Давайте 10 тут. Not the best place to stop. А де мені його сховати-то? Які варіанти? Бо я просто коли буду тісті, я не ж зауважить. Тут нема ніякого місця приховати його. Так, мені навіть не пишає назад, так? А ні. Блін, ну тут нема нічого такого. Давайте трохи відійдемо назад. Он сказал, что уже с того момента можно нас зауважить. Давайте его сховаем хоть тут за каменем. Я сховал як мог. Так где их база? Ні, а ніяких слідів. Оу! Это вось оно и есть. Так, давайте-ка. Некоторым наблизить ось. Угу. Это их зонд. Я погляжу, ці бачу наш ровер отсюда. Ось так, добре. Сховалися. Вітаем, это Ігор. Так. Так, это самая пятница, и у нас протяг The Invincible. Мы зараз накіравалися на базу Союза, яны, як апынулася, яны высадзіліся на той же самой планете. Значна... О, там можна сховать. I'm still here, if you're wondering, sir. It all just takes longer than expected. Я могу припарковать его там. No need to explain yourself, Doctor. We're in this together. Добра. Мы высадзіліся... Яны апынулася так, што яны высадзіліся ўжо на планете, калі мы разлічвалі, што яны будуць значна пазней. Вось. Але мне падаецца, у іх з іх экспедыцыі таксама нешта здарылася. Таму мы накіруемся да іх, хоць яны нам і ворагі.
Ось тут. Okay, the rover's hidden. Сховали. You've yet to find a convenient hideout for yourself from where you can see their base. Выбор у нас не тоже как великий был. Oh shit. I think I'm too far away. I headed into the open area. Don't panic. Since no one's interrupted us, I'll assume they haven't located you yet. Some object is flying over their base. Can you tell me more? It's 20 meters high. It has an upright silhouette, and it looks like a balloon. It could be a balloon. And that doesn't surprise you? Not everything that flies needs jet engines. What markings does it have? RB1. What does it mean? It's an ID number. Denotes an advanced scout balloon. How far from you is it? Around 400. Not as far as I would like it to be. Might have you within camera range. Добре, давайте паспрабуем неяк перасоўвацца, каб мы не вельмі бачнымі былі. It's a field base. Multi-module. For about several dozen people. Для некалькіх дзесяткаў людзей. Well equipped. Яны нам, хутчэй за ўсё, ну як і яны нам... О, там нешта цікавае. Яны нам як і канкурэнты, але ў такіх умовах, калі яны адправілі моцны ваенны карабель на планету, якая павінна быць нікому не цікава, хутчэй за ўсё гэта нейкая ваенная тайна будзе для іх, і яны лепей ад нас пазбавяцца. They have a second antimat. As if the first one wasn't enough. Is it active? Probably not, but Proton alone knows. There's lots of transporters here. I'm not surprised. Missions with a large crew, transport modules are an integral part of the field camp. Remind me, how many crew members were they supposed to send on the Invincible? Over 100. Больш за сотню. Ох, зона. What about people? Can you see anyone? Не. Not yet. Maybe they're hiding in modules. Most of them for sure, but I'd be surprised if they didn't assign anyone to guard duty. Когда як робот? Just one? For now, yes. Is that all? I think so. Then please keep going. You can assume that their equipment has already detected your presence. Or it will soon enough. There's no point in further postponing the inevitable. Still, I'm glad that I stopped. I feel better knowing that there's no heavily armed military waiting for me there. Антимат усе яшчэ нас можа забіць, і вельмі лёгка. Ну, добра. Яна гаворыць, што нас ужо хутчэй за ўсё засеклі. Оп, а вось. Дрон іх. Too bad I don't have a white flag. Добра, яны ўжо за намі сочаць. Можа і добра, можа і не. Яны тут рабілі, я не магу да краю падысці. Мне цікава паглядзець. Што гэта калі не пераможны? Тады ўсё дрэнна. Ага, яны там нешта раскопвалі, трэба паглядзець. Лагічна. Это можа быць не абавязкова, што гэта непераможна, але тады дзіўна. Яны распазналі ў гэтым тэхніку Саюза, і дзіўна адпраўляць моцны ваенны карабель, і таксама яшчэ шмат тэхнікі на караблі, які не на непераможным. То бок атрымліваецца нешта, нейкі яшчэ адзін флагман. Я нават не ведаю, што гэта за тэхніка. Your situation is highly precarious. You cannot trust the Alliance or expect them to be willing to help. If things don't go our way, I'll do everything in my power to negotiate your safe return to the Commonwealth. Worst case scenario, we'll opt for a prisoner exchange. Until then, please cooperate with them. And during the interrogation, don't resist. Astrobiologists generally do not possess information that's sensitive to the Commonwealth. At worst, you'll give away the details of our last mission.
course, it'd be better if that didn't happen. But I know their methods of interrogation, and in all fairness, they're very effective. А у мяне ёсць версія, што гэта Кондор, на пошук экіпажа якога і прыехаў непераможны. Угу. Ну, мне гэта нічога не гаворыць. I believe in the face of a common threat, we'll find a common language, and we can simply cooperate, pushing political animosities aside. I hope you're right, Doctor. But even if we disregard decades of mutual enmity, we must keep in mind human nature. Homo homini lupus. Just because you want to talk to them doesn't mean they'll listen. I'd rather expect they'll be asking the questions and you'll be answering them. Блин, мне падаецца, мае ўжо сэнс проста сесці на наш... Не, я не ведаю, я пакінуў наш гэты... Цішы. Няхай яны думаюць, што я... Бо калі я прыеду на гэтым самым... На ровары, халера яго ведае. Ужо позна, мне падаецца. Няхай яны не... Бо для іх будзе дзіўна, што я прыехаў на ровары людзей, які ў іх. Since we have no idea what's going to happen, I want you to know that you were always a fair commander, even if you were quite strict. I guess what I'm trying to say is... Please, stop, Doctor. And tell me when you get back. In person. Understood? Yes, sir. Ну, калі існуе дадатковы карабель, пра які я нічога не ведаў, то, ну, і гэта ўжо вядома, то тады гэта мае сэнс. Калі яны прыйшлі і прыляцелі, можа яны спужаліся, што на іх карабель напалі, на іх экспедыцыю напалі, з якой яны страцілі сувязь, і таму яны адправілі моцны карабель, каб даследаваць гэтую тэрыторыю, і тады непераможны рэальна павінен праз 14 дзён прыляцець. Так, у нас ёсць увогуле нейкі шлях уверх там. Мы не ўсё глядзелі. Ну нічога, да базы зараз дабярэмся. Access to the base is protected by a force field. If these are Dirac emitters, and I'm sure they are, nothing will get through. Is there an opening from the other side? I'll see. Угу. Цікавая рэч якая. Яна ж не заб'е мяне, калі я паспрабую прайсці. Не, просто блокую праход. Ну, добра тады, абыходзім з іншага боку. Угу. Вяртаемся трохі назад і тут абыдзем. Там павінен быць праход. З іншага боку, што тады Саюз тут даследаваў? Што за Кондор і чым ён займаўся, у чым яго была місія яго? І зноў жа знікненне экіпажа, ці здарылася з імі тое ж самае, што з намі? Я спадзяюся, гэты антымант не нападзе на нас зараз. Антымант, адпачывай. How odd. What? There's no one here. Nobody. Impossible. Even if there aren't many of them in the camp, someone would have noticed you. I'm not blind, sir. There's really no one here. Could be some kind of trick. Not a living soul. Better for your safety if they make the first move. If you really don't see anyone. All right then. Enter the base. Just slowly, with your hands up. Што за халера? Яны нават не скончылі тут до конца нейкую працу.
У нас ёсць ежа. Там пачатку гаварылася, і мы больш яшчэ падабралі ў лагеры, у сваім лагеры, калі сустрэлі яго. То бок тэхнічна у нас ежа ёсць, проста нам не паказваюцца моманты, як мы ядзім. I'm going. What have I got to lose anyway? Your life, Doctor. I'm going in. Clear. For now. Мгм. I can't hear anyone either. Поўная цішыня. Модулі пасадачныя. Гэта выходзіць на вуліцу, так? Moving on. Still quiet. It's eerie. У нас наши апараты гавораць. О, ўсё металёвае, тут не халера, ён металлодетектор нічым не дапаможа. Абутак. О, Empty. Everywhere, just empty. чым нічога. Who abandons an entire base? They may have discovered something. Чому діалог прервався? I'm at the central module. In the headquarters. You walked in, just like that. Yeah? The doors were open. Unbelievable. Just unbelievable. М. Што, у іх ёсць мапа? Гэта добра. I have a record of their mission. Each step, location, units, including dates. I'm all ears. Так, галоўны карабель тут. База. 10 АЗ наш квадрат. Не, пачакайце-ка, я не глядзеў у нашу мапу. Магу я вяртацца зараз? Блін, я не магу вяртацца, каб паглядзець, у якім сектары мы знаходзімся. Жаль. На жаль. Бо я не ўпэўнены. Гэта мы павінны быць дзесьці у базе. Не ўпэўнены. Добра. Глядзім. Day Zero, landing place. Their main ship's in sector AQ-28. The Invincible? What? They didn't move it? Seems so. I'll try to track it down. Please tell me what else is in there. Lycasa became interested in the ocean. They got there on the 7th day. Guess they weren't in a hurry. 7 дзён. D07. Гэта лічбы. D08 на яшчэ праз дзень. Яны тут ужо даволі доўга. Не магу разабраць, колькі там. Before setting up this base, they were stationed not far from here, but seemed very determined to reach this area. They dug a vast system of tunnels. When did they finally get here? On the 15th day of the mission. Тут ж давно. День 15, день 25. Яны як мінімум месяц. They conducted research and during excavations found, you won't guess, metal structures. So we had no chance to outrun them. Yeah. And they were already at an advanced stage of works when we were still in orbit. In the end, they sent a convoy to a neighboring sector. So that was their last move. Well, there's no information about their return. Maybe I'll find them there. Highly probable. Do you know what the current day of their mission is? They left on the 25th day. That's all I know. Well, I can't back out now. I have to follow them. Well, it's your decision. Although I admit I'm also starting to wonder what you'll find. People, Astrogator. They must be somewhere. I'm sending a satellite. Soon I'll have an image of the area where the ship landed. We'll see if the Invincible's still there. I'll continue to search their base. On the 24th day, they sent a convoy north to the sector. Oh, to the sector where I found Gorski. Угу. You suspect they went after him, having detected his signal? Я не упевнений.
Let's not get paranoid, Astrogator. I think they had something else in mind. Хутчэй за ўсё, яны збіраліся даследаваць горад, які заўважылі. Можа, яны наследавалі тымі ж самымі металічнымі канструкцыямі, якія заўважылі і прыйшлі да горада, і там іх групоўка знікла. Добра. А што, як мне дайсці? А, усё, знайшоў. Так, наш сектор. Дзе мы ўвогуле? Калі мы праехалі яшчэ, вось мы тут. Не халеры сабе. Так, яшчэ раз. Адпаведнасць зараз усяго. Гэта сектор АХ, я не бачу, АХ-26. Давайте паглядзім на гэтай мапе, дзе ён. Я не магу ўжо падысці да яе. Дзякую, вялікая гульня. АХ-26. Зараз я паспрабую неяк. І... вось, я магу наблізіць. Усё добра. АХ-26, гэта вось гэты сектор, вось мы тут. І атрымліваецца, гэта амаль канец нашай мапы. Мы максимум можам вось гэтую, на нашай мапе пабачыць вось тут канец. То бок гэты кавалак увогуле для нас недасяжны. Окей. Можа, з кімсьці звязацца атрымаецца. Several units can be controlled from here. I wonder which... damn. One's unavailable. Probably out of reach, or they took it. З машин недосяжна. Давайте поспробуем кожную. Упал. Не рухается. Ніяке керування не слухається. Ну так. Ретрофутуризм ён такі. Навошта там вам екрани? View from above. It's a flying probe. I'm betting it's the one that detected my presence. Can you extract data from it? Sure. Never too much data. Especially in the current situation. Зараз посадимо його. Find a place to land it. Так, униз. Посадимо і розберемо його, поглядимо, які у його дадені є. Тут є навіть сліди є. Чисті. I landed the probe. Gonna check it in a spare moment. Добре, що у нас ще є? Зараз контроля антимата. Ні, недосяжне. Може, ще яку-небудь. Не, усё. Добре. З остатнього нічого не зосталося. Так. Чекайте-ка. Там ще було нечто. They've got a device for intercepting alarm signals. Перехоп сигналу тривоги. Isn't much of it. Single record. Угу. Poor guy. He's dead. Waited help for over a day. Critically low blood saturation. He died of hypoxia. А де він At the помер? time of his death, he was Yasna, is it necessary? This information will no so longer I help knew the anyone. city. 18561. 754. Yes. Угу. Skorsky. I'm sorry. І не отримали сигнал. You lied to me. You lied how he died. I knew you would blame yourself. Well, of course I do. I could have saved him. Left him that fucking tank. Why didn't you let me? I made the right decision, Yasna. Given the circumstances and our knowledge at the time, there was a high risk your sacrifice would kill you both.
I know that. I know. I'm sorry. You have Все ж every таки он right to помер be от того, angry. что задохнулся. Maybe Йому не хапило його кислороду, а ми йому не дали його. it won't bring Gorski back to life. Але ў любым выпадку камандзір мае рацыю. Калі б яна пакінула балон, яна не ведала ў той момант, ці хопіць ёй кіслароду, каб перажыць. Яна хутчэй за ўсё бы памёрла. Калі б яна ведала, што ёсць кісларод паблізу, то тогда ладно, можна было бы ўзяць гэтую рызыку, але ж ей было гэта невядома. І па нашаму плану з ім усё павінна было быць у парадку. Так, тут нічого кантролюваць нельга? А, можна. Зараз. Так, адсюль. Той праход заблакаваны. Там таксама нічога няма. Можа толькі падняцца вось там, але на халеру так там не зразумела. Зараз я агляджуся яшчэ. Навакол нічога. Нічога такога невядомага. Добра. Тады можна націснуць. Это адчыняем праход туды. Force field's down. I opened the passage. We can follow the convoy route now. When you're ready, Doctor. Але за конвоем уже придется ехать на машине. One more minute, and our satellite will be over their ship. Oh, we're lucky. Clouds are low. Fortunately, their ship's not here. Ага, яны ўсё ж таки працунули. Рабель. Are you still looking? О, Not here either. тут есть свой это ровер. Yes? Found it. They're still on the planet. Didn't fly away. Good to know. Thank you. Добре, він просто стоїть. Так, що тут з речаў? Це все нічого вельмі корисного для нас зараз не буде, так? Ми ж не у виживач гуляємо нейкі. Так, дадені з дрона. First images from this area. If it's been flying long enough, it may store important information. Так. Чи є дата? Ми не ведаємо. Час бачимо, а дати нема. Не треба шукати персики, без іх обійдемося. Вось, это один из запис, який у тебе есть? А, гэта хутчэй за ўсё ад самага новага да самага... Так, яшчэ раз. Час 026 745 026 832. Не, гэта пазней, гэта мы. Unfortunately, apart from my arrival, the probe didn't А record это much. дивно. So it's been flying only recently. I think so. Дивно. Але його запустили, то хто його запустив? Робот, якого ми бачили? Десь тут. А, ось він. Тобі все в порядку? The silhouette I saw. Yes? It's just a robot. Нават не працює зараз. А чому? Ён нешта спыніўся з сваёй задачай. Дзівосна. Есть тут з іх тэхнікі нешта, хоць нешта, што можа нам яшчэ што-небудзь падказаць. Не выглядае так. Григорик 2. Я магу туды ўвайсці, не? Зачынена. Добра. Цікава іх сістэма, гэта літаральна, ну, гэта відавочна з аднаго боку, а з іншага проста, ну, пра такія рэчы забываешся. То гэта літаральна іх пасадачныя модулі, якія яны звязалі, у іх спецыяльна ёсць гэтая гофра, якая аб'ядноўвае гэтыя будынкі.
Цікаво. Так, калі так, то мы можам яшчэ раз на мапу. Мы прыехалі з поўначы адтуль. Мы можам паехаць да іх базы альбо прасачыць да канвою. Яшчэ базы нумар 2. Палявая база дзесьці не вельмі далёка. Вось тут. Прапаную праехаць праз палявую базу і потым паехаць за канвоем. Ага, раскопки тут ёсць не так далёка. А што, калі мы поедем праз... У нас заданне праехаць за канвоем, але ці мы павінны? Нам же нішто не перашкаджае, калі мы поедем вось так. Давайте да базы. Таму што канвой гэта дакладна па сюжэту. Status? Nothing's changed, Astrogator. Understood. Добра. Так, каб я не пераблытаў. Можам мы тут праехаць? Ага. Мы да гэтай базы не дабярэмся, я тут вывалілася ўсё. Не выглядае так, быццам бы можам пралезці дзесьці. Ну добра, тады выбару у нас не застаецца. Там ёсць месца раскопак яшчэ. Можам яго наведаць. Альбо праехаць праз месца раскопак і даехаць да гэтага самага, да палявой базы. Давайте поедем на место раскопок. Яны бліжэй, чым гэта самае, чым канвой. Оп. Мы дзесьці направо павінны згарнуць. Напрамак. Верны. Sun. The night is not that scary. Hide behind the dark woods while we're running barefoot. Дзесьці тут мы павінны згарнуць, каб пабачыць раскопкі, якія яны праводзілі. Такім чынам мы яшчэ аб'едзем. Ну, вядома, гіганцкі камень. Але не, пачакайце-ка. Не, ўсё ў парадку. Гэты гіганцкі камень нам шлях не блакуе. Раскопкі павінны быць дзесьці справа зараз. Вось оно месца іх раскопак. Driven into a side location. They were very active here too. Давайте оглядим. А як я зразумеў, у гэтым сусвеце Саюз і ЗША працягнулі касмічную гонку, так? Падаецца, што не. Падаецца, што гэта нейкая свая асабістая яшчэ... Хутчэй за ўсё працягваецца нейкі намёк на Саюз і Амерыку, але мне падаецца хутчэй ўсё ж такі больш пра фантастыку, чым пра нейкую палітыку поўнасцю. Я магу не мець рацыі, бо я не чытаў кнігу. Cutting out blocks of rock. Were they performing geological research? Що вони ще могли тут? Where have you gone, buddy? Я ще працюю. Astrogator, one of the robots moved away from the perimeter. It stands all by itself, on a distant hill. It's active, I guess.
doesn't it know how to get back? А як він туди забрався? Investigating. I guess everything's worth investigating now. Што гэта за здымак? Што ён значыць? Это ж іх карабель? Вядома ж, правильно? Дзіўна. Навошта яны яго зрабілі? Not necessarily. In these blocks, there are inorganic objects. Solid, metal, sharp-edged lumps. Толькі зараз разумею, мне падалося, гэта нешта на што накінулі зверху, але не, гэта нейкі троху путнік. Я не ведаю, што гэта такое. Просто кавалак металёвы дзіўнай формы, дзіўнага кшталту. Вось гэтым яны выкарыстоўваліся, каб даставаць камяні. Добранька. Што ж рабіце? Як мы можам дабрацца да таго робота? То бок у кнізе, хутчэй за ўсё, нават не падымаецца пытанне існавання нейкіх фракцый, хутчэй за ўсё, так? Бо навошта абмяркоўваць фракцыі, калі ў цябе ёсць толькі яна адна, і табе патрэбна распавесці гісторыю пра людзей, літаральна. Проста якія апынуліся у нейкай праблеме. Можа, я тут падняцца змагу? Не. Можа, мы бліжэй да робота нешта зможам рабіць. Так, там наогул нічога не ўзгадваецца пра фракцыю, просто умоўны касмічны карабель непераможны. Так, гэта мае сэнс. Бо... What's new? Well, nothing really. At least not in the last 5 seconds, sir. Right. Thank you. Так, а можа тут падняцца? Цікава, робот забраўся. Скалолаз. Маць яго. Ось тут. О, яшчэ слайд. It's broadcasting a message. One of their people is in trouble. Sounds suspicious. Did they go away and leave someone behind? Doesn't add up. Robot, do you understand me? He's not responding. The robots are called Arctans. Ah. Arctan, answer me. Over. I confirm. Over. Oh, you can talk to them after all. Arctan, tell me what the danger is. Attention. Human in danger. So much for the conversation. Arctan, go to Arctan. Lead to the human in danger. It worked. На фото быў чалавек, які зламаў нагу, і ён для яго даставаў ежу. Але ж невядома, ён прыйшоў, хутчэй за ўсё, яго ніхто не заўважыў, і ён вяртаўся, спрабаваў вяртацца да месца і нікога не сустрэў. Чалавек з паломанай нагой мог ужо не перажыць гэтага. Можа, ён проста чакаў, і з базы ніхто так не прыйшоў.
Повольненький ти хлопець. Давай. Хучай. Топ-топ. О, я там бачу нечто. О, на дворі якое пригоже. I'm at the spot. Що? Оу. Скільки ж часу ти так? Ён нес його. Угу. Яны трымаліся каля антымата некаторы час. Окей. Ёсць дзённік. Грэнда. Astrogator, we can't help this man anymore. He died a long time ago. Вельмі даўно. Surprisingly long. Вельмі даўно. Там просто толькі чэрап застаўся. Наколькі даўно? Я просто калі я не спецыяліст, але наколькі разумею, што калі ты знаходзішся ў такім стане, ну цела застаецца ў скафандры і ніякай сувязі з кіслародам аніякім няма, то шкілет павінен з'явіцца толькі праз вельмі да халеры часу. Што я на застаўкі гульні амаль. Там няма ніякага імя, гэта хутчэй спасылка да яго. Але ж, ну і колер яшчэ бэкграунда змяніўся на падыходзячы. Але гэта... Маі веданні такія, каб вялікія былі, але я разумею, што гэта можа быць дзесяткі гадоў. Гэта годы павінны былі прайсці, так? Скафандр усё ж такі блакуе ўсё паветра. Можа, у дзённікі ёсць дата? I found his journal. Так. Так. Камандир падняў нас і прызваў, каб мы на мітынг, карацей, на збор. З большасці яго рэчы я спрабавала не заснуць, не страціць увагі. Рабіла нататкі ў змене планаў. Прызямліцца на нейкі рэвіс альбо рэзіс, альбо якая розніца, што я скажу? Я буду думаць раней ці пазней, і гэта тое, што адзінае, што мяне бянтэжыць. Але тады, калі камандзір аб'ясніў кое-што яшчэ, унутры мяне нешта перагарнулася і пачала толькі думаць аб сняданку. Яйкі і бекон. Не каралеўства, а цэлае сузор'е бекона і яек. Окей. Вось гэты момант мяне зацікавіў. Камандзір раптоўна вырашыў, што трэба змяніць план і высадзіцца на нейкай планеце. Ведаеце, хто яшчэ змяніў планы і вырашыў, што трэба сесці на гэтую планету? Наш камандзір. Пасля таго, як у пачатку гульні ён здабыў нейкі камень на зусім іншай планеце. Можа, гэта звязана, можа, я зараз прыдумываю, але гучыць як план. То бок, і гэты камень неяк гаворыць каардынаты і сам прыдумвае мэту для камандзіра, альбо размаўляе з камандзірам і адпраўляе ўсіх сюды, на гэтую планету. Let's find out. Я не ўпэўненая. Запомні, рэгістры. Надуты як геліевый шар. Temporary serviceman, whose name I have to так, me between... Давайте я прочитаю лепей, а потом основной сенс. Between the lines that we were to land on a planet called Regis, precisely Regis 3. 4 days before landing, I wanted to take the guys from the control room against the grain, and I brought up the subject of our landing on this Regis. I asked for their opinion, and that's it. I took the rap. I got caught up in the stream of grudges they have against the mechanics, as if we were responsible for every fault in the history of the Condor flights. Так, это Кондор. Это Кондор.
3 дні перед посадкою. According to the pro data, Regis is mostly wasteland, so I'm not surprised that we have so many volunteers willing to repair this screwed out drive. First of all, any job is better than staring at the blind spot. Secondly, when you do something, you at the least have the impression of impacting anything. Дякую великий, Метеоре. Отправляйся 2500 на Void Bastards. Атрымліваецца, што ну тут не тое, каб шмат інфармацыі, але шмат хто з іх не вельмі ждаў прызямліцца. І так, гэта Кондор. І камандзе не вельмі спадабалася гэта ідэя. Two days before landing. Yeah, not surprised. I didn't get into the noble group of repairs. То бок ёй не пашанцавала. Шмат людзей спрабавалі займацца ремонтам рухавіка на іх караблі, таму што не жадалі высаджвацца. Вось, і ёй не пашанцавала, яна жадала застацца на караблі. I don't want to cite the arguments of the command. I know my qualifications, but I'll be doing what I can on Regis 3, which is counting the goddamn grains of sand. 1, 2, I mean, blah. As soon as I return, I report readiness to change 2 days before landing. As soon as I return, I report readiness to change the unit, maybe for something smaller. Never mind, it's already decided. Більше ніякі корисні речі. They checked that Regis 3. There couldn't be a worse place to stop. There is nothing here, literally. You could drink yourself to death out of boredom. Or people were a little taken aback or even surprised. They are now sitting and talking. Landing day. Here we are. The command sent a signal to headquarters like landing on Regis 3 completed, a type of Sub-Delta 92 desert planet. We are making landfall on the second equatorial procedure. I hope we won't be here for too long. Яна, в основном, усе гэтыя дні перад пасадкай, яна вельмі задаволена тым, што ім прыйдзецца нічога не рабіць на гэтай планеце і невядома, навошта нам гэта патрэбна. Перший день на регистрі. Scientists say that the composition of the atmosphere here allows you to breathe quite easily, without a helmet, but just not for too long, an hour maximum with you. If I had performed estimations in my task this way, we would have fallen to pieces a long time ago. Third day on Regis 3. This repair had been taking them long, so the scientists started drilling in the ground to examine this and that. After all, no one will forbid us, and a man is able to do a lot for a sense of agency, right? Так. І нешта я пропусціў момант. Яны вырашылі яшчэ прызямліцца і... яны пакуль яны ремонт рухавіка робяць, яны на планеце. Але зноў жа ніякай дадатковай інфармацыі. 5-й дзень. Яны яшчэ вырашылі капаць, таму што ім проста было сумна. Лiterально основный сенс. I've heard two of our guys talking about resources today. One calmed down the other, the one who always spreads panic in the crew. I drew a conclusion for myself from this, and it's quite positive. With our water and food supplies, we certainly won't starve to death here. That means I'm pretty sure I'll be able to leave Regis 3 before we're used to up less than half of the country. Але їх повинно було бути до халери ресурсів. Все в порядку. Яшчэ один дзень на рэгістры, яна ўжо перастала іх лічыць. Калісьці тут было жыццё, але зараз не. Яны паспяхова капалі. Яны знайшлі нейкія астанкі. Магчыма, рэптыліі, косці якіх, як нечакана, падняла шмат пытанняў сярод каманды. Магчыма, была тут магчыма, была моцная радыяцыя. Навукоўцы не ведаюць дакладна чаму, так што ўсё становіцца трошкі больш напружана. Мы таксама знайшлі астанкі. Так, нам не спатрэбілася некалькі тыдняў на гэта. Яшчэ адзін дзень на рэгістры. Чаму жыццё памёрла на рэгіс? Thesis and hypothesis guys usually don't tell us, the mechanical guys, much, but we also usually ask little in the name of the principal, not our business. Today, however, we all, as one man, are waiting for the convoy sent in the morning to return with answers. Яны раніцай на невядомы дзень, магчыма, не ўпэўнены дакладна які дзень, можа 13-й дзень з усяго падарожжа альбо што. Яны адправілі канвой, які павінен быў проста трохі даць ім інфармацыі.
Яна прычыслівае сябе да механікаў і ад вучоных звычайна не чуе чагосьці, але ім вельмі цікава, што там з гэтымі астанкамі. We are waiting. Нам усё яшчэ не адказалі. Наш біолог таксама пайшоў з гэтым канвоем. Вельмі добры чалавек. Яго сабаку клікалі Пегас. Окей, нейкі чалавек, біолог у канвоі адправіўся з імі. Добра. Але не той, каб шмат інфармацыі. Яны ім не адказваюць. То бок прайшло некаторы час, і канвой перастаў адказваць. Сярод начы толькі адзін тупы арктан падняў нейкі шум, і ўсе падняліся на ногі. Я вырашыла кікбэк. Я зараз не вельмі, у меня голова, выбачаюсь, я трошки хворы, і у меня голова не той, каб добра працуе. It occurred to me, however, that it would be as stupid as flying with a whip into a downpour, some other mindless force that has taken its toll on us. 13 дзень, вось, нарэшце адзначае, які дзень. 13 дзён, і ніякага адказу. Яна жадае змяніць яшчэ свой падраздзел. І вельмі не падабаецца, таму што ніякай інфармацыі да іх не адпраўляюць. 14 дзень. Што я тут нават раблю? Чаму я прыйшла на гэту планету? Так, таму што гэта моя праца. Паслядоўваць маім прыказам. Не сумнявацца. Нічога цікавага зноў. Пакуль што з тых самы цікавы гэты біолог і тое, што яны там знайшлі, канвой гэты. Яны нарэшце адказалі 16 дзень. Нават камандаванне ўжо нават ім, механікам, гаворыць, што ўжо адкрыта, што нешта не так з гэтым месцам, і яго трэба даследаваць. Вельмі своечасова. Яны пераводзяць каманду, якая была каля вады, на новае месца. Пачынаю новы раунд заўтра. Яны везуць шмат цяжкага рыштунку, і яны зразумелі, што ім спатрэбіцца механік. 16 дзень, другая палова дня. Чого такого? Чому ти опинулася тут? Я не разумею. 18-й дзень, раптоўна. Ей на ногу... Ёй на ногу упал не пательня, а соусер. Великая такая для соуса. Хрень. И трапила ногу, я так разумею. И она не может Нешта здарылася з яе рыштункамі, яна не можа адсылаць больш сігнал на сос, таму яе не знайшлі. Яна нават не ўпэўнена, каму яна гэта піша. Але што? Соусер? І это літаральна соус, там, дзе соус трымаюць. Што за сэнс? Можа, яна так называе свой рыштунак? Па тыпу нейкага з роботаў. Яны шукаюць мяне. Мои люди шукаюць мяне. І на часткай каманды. І каманда не павінна пакінуць нікога па-за сабою. Ніводнага. Гэта не будзе проста для іх з-за нашага зараз статусу камунікацыі і альбо з-за таго, што у нас яе заўсёды зараз не хапае. Так што гэта будзе праблема знайсці мяне тут. Так. Але яны абяцалі, што знайдуць мяне. 4-й дзень пасля інцыдэнта. Не магу проста сядзець і чакаць, што калі смерць мяне знайдзе. Мне трэба ісці адсюль. Я сустрэла сябра, але калі быць дакладнай, ён сустрэў мяне, ён дапаможа мне. Я не ведаю, ці я выжыў праз гэта, але мне трэба паспрабаваць.
Просто дзень пасля інцыдэнта. Я ляжу стомленая і размаўляю з робатам. Не, я маю на ўвазе, я адпачываю і размаўляю з сябрам. Матывацыя. Тое, што нас вучылі на трэніроўках. Яшчэ... There's Блін. some personal notes. Блін, я не Nothing ждаў. useful to us. Эй! Я... Гульня? Якога хера? Я не дачытаў. Эй! Я раптоўна націснуў. Блін, робот, выпраўляй. Халера, я не дачытаў. Блін. Ці ёсць магчымасць загрузіцца, а? Так. Это павінна быць... Гэта 18:20... О! 18:25 показываю. Гэта было далёка. Блин, давайте я пакуль патрымаю вам на гэтым глядзіце, як прыгожа, а я зараз хуценька вяртаюся да вас. Yes, no? Everything's all right? Yes, yes. I just need a moment to think. As soon as you find something, I'll report it. No worries, sir. Я вяртаўся. Блін, на жаль, няма магчымасці адчыніць зноў. Я б жадаў нешта ўбачыць. Ці можна мне прапаноўваць каб гульні? Можа... Ведаеш што? Ну, мне падаецца, залежыць ад гульні. Трэба глядзець. Я так канкрэтна не ведаю нават. Так што, ну, тут трэба дакладна ўжо прыклад глядзець. Ось, бо я-то не супраць, але ж трэба глядзець яшчэ, што за гульня. Бо які фармат яшчэ браць і ў якім чынам гэта гуляць. Ось, бо яны ж усе розныя і залежаць ад гульні. Так, блін, халера. Вы все ўпэўнены, што мы прапусцілі нешта важнае, но але ж яна не павінна была, ну, там мог быць вельмі цікавы нейкі момант у канцы. Я, блін, не магу. Не жадаю вяртацца яшчэ на 20 хвілін назад. This mission drags on so much. Sometimes I think you're gonna take off without me, sir.
Don't count on it, Doctor. Угу. I'm not going anywhere. Яна соусніцай назвала гэты антымат. Ён упаў на яе. І яна так і атрымала траўму. І ёй так і не прыйшлі, нягледзячы на тое, што яна была не тое, каб далёка. Гэта нейкі шлях у бок. Давайте хутенька паглядзім. Пытанне дыскусійнае, ну так. Хутчэй я бы сказаў, што хутчэй за, але ж я не ўпэўнены, калі ў цябе ёсць нешта, нейкая думка, можаш напісаць у чаце і можа мне трэба проста падумаць якую. Бо, напрыклад, It Takes Two, калі я б ёй думаць, то я магу паспытаць жонку, калі ёй будзе цікава, але зноў жа я ж не жадаю цягнуць, калі ёй не будзе цікава. Альбо будзе цікава, ну то бок пытанне. Калі гуляць з вамі, то таксама, ну, трэба прыкінуць. Бо неяк не хацелася б, каб хтосьці, ну, каб гэта было больш, скажем так, для ўсіх. Ну, не ведаю, як гэта сказаць. Напрыклад, зараз каб прыклады нармальна прывесці. V-Rising не так даўно выйшла, так? Было бы добра мець нейкі, ну, я не супраць, каб пагуляць у каапе, але можа хутчэй, каб было ў мяне свая там асабістая нейкая дзялянка, дзе я сабе мог бы пасядзець, паколупацца і можа раптоўна кагосьці з вас сустрэць, хто ці зацікаўлены альбо мае нейкі сервер. Так, гэта месца канвою? Так, гэта шлях канвою. Не, трэба вяртацца, гэта проста доўгі шлях да таго ж канвою. Вось. А з-за таго, што розныя каап гульні па-рознаму працуюць, то тут ужо пытанне да самой гульні. Локер Шагрэйлі могуць са мной кава пасці. Так, магчыма. Я іх не пытаў, але я думаю, яны будуць не супраць. My legs feel really heavy. Мне проста падаецца мой... Moment to rest, Doctor. You certainly deserve it. Мне падаецца, яшчэ ёсць такая невялічкая праблема з тым, што ў мяне расклад трошачкі не падыходзячы. Я скончываю занадта рана. Пачынаю занадта рана і скончываю рана. Локі і Шагрэлю можа не падысці, але зноў жа гэта тэма на абмеркаванне. Вось. Бо са стрымом гульні на аднаго чалавека ніякай праблемы няма. Я калі магу, тады саджуся і ўсё, і паехалі. Вось. Ну яшчэ з каапам ёсць такія нюансы ўжо свае асабістыя. Трохі наладзіць гук пад некалькіх чалавек. Гэта таксама ёсць невялічкі момант у гэтым. Вось. Ну, зноў жа, гэта ўжо больш тэхнічнае пытанне. Дзе тут спусціцца? Ось тут, мне падаецца. Так, Мета Егора, напиши, можа, у тебя ёсць нешта ў думках. Бо зноў жа, калі я пацягну проста кагосьці ў каап, каму гэта не цікава, ну такое сабе. Добра. Працуе. Так, едзем за канвоем. Па звестках гэтай жанчыны мы дакладна ведаем, што гэта Кондор, якія былі тут раней, да. Вось гэта апарат. Сосар. Found a flying saucer. It landed near the excavation site. Don't risk trying to fly it, Jasper. Nothing guarantees it works. I didn't even. Contrary to what you believe, sir, I don't have a death Того wish. іх гэта звычайны апарат. Сосар. Блін, адкуль я павінен быў ведаць гэту тэрміналогію іх унутраную? Давайте паглядзім, можа, у яго запісы нейкія ёсць. Эй, пусці мяне. Гуля, якога хера? Блін, я напужаўся. Вы бачылі? Уф. Спідрана падыдзе ідэальна. Так, што у вас тут є? Ты мяне ўнутр не запусціш, не? Што, я рэальна не магу нічога глядзець тут?
Навошта ти тут такі пригожі тады? Ну добра, Валера, з тобою. Ну што, палятаем яшчэ? Паспрабуем. Блін, не, тут я залажу. Зараз не магу паўтарыць. Дзіўна. Ну, карацей, не. Вось, мяне адпіхнула вось дзесьці ў гэтым моманце. Оп. Ну, добра. Оп, яшчэ. Але толькі на метр. Не туды, на іншы бок. Ну, ладно. Мы тут не для таго, каб шукаць глядчы. Так, і атрымліваецца, працягваючы думку, Кондор прыляцеў раней, калі верыць, што па кнізе так жа і было, і непераможны прыляціць сюды. Непераможны прыляцеў сюды, каб знайсці, што здарылася з Кондорам. Кондора, хутчэй за ўсё, атрымалася прыблізна тая ж праблема, што і ў нас. У нашай экспедыцыі. Яны знайшлі вось гэтыя металічныя кавалкі. І потым усё пайшло не так. Яны іх рэальна проста разразалі і выкладывалі. Давайте яшчэ тэрыторыю агледзім. Well, I've got to the place where they were digging. It's hard to miss. They set up a huge machine at the center. It must weigh thousands of tons. The ship that brought all of this must be... Gigantic, yes. The Invincible surpasses any of our units, even the largest orbital stations. In my opinion, it's a bit excessive. Isn't that jealousy speaking, sir? Not at all. Good one. There's also a couple of smaller cranes here. In comparison to the Colossus, they look like it's pups. Yes, I got it. They have big machines. Bigger than ours. Interesting. They found a sizable object deep underground. Stands out from the rest. It's not a part of the structures, but rather an independent, autonomous machine. Also metal? Yes. So, a robot? Or something else that finally looks familiar? Well, it looks a lot more like a robot than the other structures. Окей. Давайте паглядзім у іх цэнтрах. Тут ёсць яшчэ тарэлка. Можа, яшчэ нейкую інфармацыю дабудзем. Працуе. Two modules were placed nearby. The first one looks residential. Запісаў нейкіх няма. Так. А гэта вядзе? The second one is a mobile laboratory. Мабільная лабараторыя, тое, што патрэбна. Можа, нешта ў яе ёсць. Не вельмі карысна. Вось яны рабілі запісы. Яны так і знайшлі... то бок яны не выкапалі яе, яны так і знайшлі гэтае месца. Окей. They excavated a lot of different objects in terms of shape and size. Разныя аб'екты. Вось гэтыя трохвугольнікі дзіўныя. Вось гэты аб'ект і ёсць яшчэ нешта простае. Timeline with objects arranged according to the... Што там? Chronology of creation. Гэта храналогія стварэння. Яны даследавалі наколькі... Tried to arrange them somehow, to classify them. Were they successful? It looks promising. If they had spent a little more time, they would surely have come up with something. And yet they gave up all efforts. Now, how far to that convoy? Not far. Even if I make a few stops, it won't take long. Так.
Класіфікацыю, то бок меншыя аб'екты, яны больш маладыя. І ёсць старыя становяцца вельмі аграменнымі. Окей. Добра. Структуру ўключаюць сталь і яшчэ нікель. Угу. Так. Корозія. Регулярна структура, нічого нового з того, що ми не ведаємо уже. Добре. Абіотик фактор. Дякую вялікі. Гэта ткань, про которую ты говорив. Добре. Я погляджу, ми можемо обміркувати його. So much sand. You sound tired, Yasna. Because I am tired, Astrogator. Я думаю, що ми можемо, ну, я гляну, може, після стрімга і можемо потім обміркувати, що з ним можна зробити. Чи гэта карабель? Гэта Кондор, карабель Саюзу, який прилетів сюди і займався розкопками. Угу. А як гэта працуе? А, ось. Угу. Так. Ну, гэта важно. Синтез Half-Life і Рафта. Ага. Окей, цікаво. Союзу у сенсі Альянсу. Так. Дык ось, наконт гэтай гульні я пагляджу пасля стрыма і потым будзем вырашаць, што рабіць з гэтым. Traversing this planet, I'm becoming more and more convinced that what I know is not the same as what exists. What can exist. I must admit it's an interesting thought. And quite disturbing. Ёсць падазрэнне, што ў нас галоўны персанаж з-за таго, што мы тут занадта доўга застаемся, можа ляснуцца на гэтай планеце. Ну і калі занадта доўга будзе гуляць у Понг таксама. Але не, Понг усё ў парадку. Калі думаць яшчэ з Кондорам, ну, адзіны варыянт, які застаўся, мы бачылі чалавека, які мы, на жаль, не змаглі дачытаць яе нататкі, але мы пабачылі мёртвае цела з каманды, якая тут была, і яна тут невядома колькі гадоў. Угу. Зачем космонавту гуляем? Так. Тут зараз нехто в гульні таксама сядзіць. Гэта наш даследавачы мод. Давайте. Блин, ну яе фраза ўсё больш расплыўчатая, мне падаецца, я трошки пагаршаю яе становішча, што займаюся хернёй усялякай. Не заўважыў. Зараз не продёбать наш. The excavator has a massive work area. They had photos of the site in the database, taken before they started digging. It's unrecognizable. Inside, there's a structure. Yes, a metal one, similar to the ones on the surface. But these are completely hidden underground. На мінулым стрыме мы нават не ведалі пра існаванне Кондора і пра тое, што тут могуць быць хтосьці акрамя нас на планеце. Мы ратавалі нашых людзей, наш карабель называецца Dragonfly. Але потым мы сустрэлі, калі выбіраліся, мы сустрэлі спецыяльны апарат, які належыць Альянсу. І гэты карабель Альянса, ён, ну не карабель, там апарат, антымат,
Ён паспрабаваў нас забіць, і мы палічылі, што гэта непераможны, якога мы чакалі праз 14 дзён. Як вызначылася праз нататкі аднаго з людзей, гэта Кондор, але нашы персанажы ўсё яшчэ абмяркоўваюць, быццам бы гэта непераможны. Чамусьці. Таму што у нас ужо ёсць кантэкст. Магу і дакрануцца. І не памерці. Конечно. When you admire a beautiful view, an hour seems like a minute. But a minute on a hot stove will seem longer than an hour. Does Regis 3 feel like a hot stove? Sometimes. У мінулым стрыме выцягнулі літаральна сваіх жа. То бок з намі на Dragonfly пралецела, ўсяго пралецела на Dragonfly 6 чалавек. Астрапад, блин. Слава імператору. Астрагатар, які з намі размаўляе, ён знаходзіцца ўсё яшчэ на арбіце, і ён 6 з камандай. І тыя людзі, якіх мы выратавалі, яны 4 чалавекі з нашага ж Dragonfly. Мы біолог, якога пакінулі на караблі, бо няма было сэнсу нас пры далучаць да місіі, а ніяк. З самага пачатку, але потым нас адправілі, каб дапамагчы. Так, вось сляды, як яны ехалі сюды. Трошкі па слядах. Чакайце-ка, я бачыў нейкую. Вось там той. Is nothing but a persistent illusion. That's a quote, right? Yeah. I'm not sure why it came to mind. Нешта, мне падаецца, ўплывае на наш розум. Нешта зусім не так. Яшчэ адзін апарат, які яны выкапвалі літаральна ўсё, што бачылі. Я не магу ніяк глядзець яго, так? Окей, добра, ладно. Я думаў, што можа нешта яшчэ на каментарнікі будзе. Так, по мапе. Шлях канвоя. Працягваем тады па шляху канвоя на поўнач. Гэта канвой Кондора. Мы сабралі на базе Кондора інфармацыю аб тым, што ў іх быў канвой, які накіроўваўся далей. Яны страцілі любую інфармацыю, увогуле ў іх зламалася камунікацыя амаль зусім. І мы зараз не сустрэлі нікога з Кондора, толькі аднаго чалавека, які не мог увогуле ісці. І яна дакладна, яна выглядала, яе цела выглядала так, быццам бы яна стала шкілетам. Пры гэтым яна была ў скафандры. Наколькі я разумею, што чалавек, калі ён знаходзіцца, яго у асноўным ён разлагаецца з-за жывёл розных і з-за сутыкнення з кіслародам. Але ж яна была ў скафандры, гэта значыць, што яе кісларод павінен быў скончыцца, і ніякага новага кіслароду там не было павінна з'явіцца. Такім чынам я лічу, маё меркаванне спецыяліста, што яна такім чынам захавалася ўжо доўга. Гады, я не ведаю, наколькі доўга гэты працэс можа займаць, калі ты ў скафандры. Але дзіўна, што яны адправілі непераможнага толькі зараз. Блін, я забраўся неяк невядомую халеру. Трэба спускацца. Ясна, focus. What now? Я трохи заблукаў. Тут няма праезду? Не, няма ж. Так, нічога няма. А гэта лакацыя нават не адзначана? І зноў жа тут няма нічога, так? Я сабе проста праблему знайшоў. На некалькі сотняў чалавек. Кондор гэта яны прывезлі ў наш карабель, умяшчае экіпаж у 6 чалавек. І трохі рыштунку даследуючага. Уявіце сабе, якога памера павінен быць карабель, каб прывозіць вось такога памера машыны. Вось такога памера. І шмат іх, дзясяткі. Цэлыя базы, якія яны могуць перасоўваць. А не 3 тэнты, якія і 3 пасадачных модуля, пра якія мы вельмі лапаціліся.
Тут ужо канвой вялікі не мог праехаць. Тут павінны быць... Канвой знайшоў нейкія косці. І за ім адправіліся яшчэ людзей, але нешта здарылася неяк, сігналаў больш няма. Не было. І невядома, колькі часу ўжо прайшло з таго моманту. Карабель па частках прывозяць, тут збіраюць, але ўсё роўна уявіць сабе, колькі ж, якіх памераў павінен быць карабель, каб вазіць вось такое. Нават разабранае. Astrogator, I've already covered most of the convoy route. I'm entering a more enclosed area. A ravine, to be precise. I see. Can I count on a tactical report? Of course, a simple analysis of the situation won't hurt anyone. That's for sure. Ага. Канвой павінен быць там. І у мяне ёсць магчымасць альбо праехаць ось па той дарозе, альбо проста падняцца там праз горы. The road ahead leads straight to where the convoy was heading. Well then, what are you waiting for? Any doubts? No, I don't. I still think we have to go there. If they're not in the base, they must be somewhere, damn it. So, what's on your mind? I can just drive in there, straight to the convoy. Or try and take a side path to remain unnoticed until the very last moment. Bold assumption. Could be an unnecessary detour. I leave that to your judgment. It's your call, Yaslan. Давайте будем осторожны. I'll try to get there У іх via яшчэ могуць быць антыматы працоўныя. Это можа быць проста непатрэбная рэч, але лепей застацца незаўважным. Пакінем наш апарат тут. Альбо ён... Ці зможа наш гэты праехаць тут? Давайте паглядзім. Мне падаецца, занадта вузка будзе. Так, ён... Не, яму будзе складана. Давайте просто пролезем. У любом выпадку тут размова хутчэй пра вагу апаратаў. Карабель павінен быць, зразумела, наш карабель хутчэй за ўсё па памерах прыкладна як адзін такі апарат. Можа ўдвая больш, максімум. Максімум проста збольшага. А каб прывезці такіх 10 машын, табе патрэбна мець карабель, які можа ўмясціць 10 такіх машын. Правильно? Я вось пра такой момант. Ось тут пройдем. О. Radiation level is rising rapidly. Yasna, be careful of radiation, of other people. Just watch yourself. Considering the radioactive environment, I assume the probability of finding people here is close to zero. It might well indicate something quite the opposite. Human technology equals radiation, after all. О, гэта выглядае як антымат. Прайшоўся тут. Гэта ж антымат? I found a way to the convoy. What might interest you, sir, is that it appears to be a mechanically drilled tunnel. Circular, precise. I'm more curious about what's on the other end. Although curious might not be quite the right word. А ці варта
Мне адразу ў канвой так улетаць праз гэтую. Не, ведаеце што, давайте абыду. Бо там з гэтага тоннеля у нас амаль ніякіх варыянтаў. Мы просто улетаем у канвой, мало ли што. Трохі абыдзем. Адсюль можа. Bingo. There's a stuck vehicle. Must be part of the convoy. How many people? None. Only the vehicle. It was penned down by a pile of rocks. So they abandoned it just like the ones at the base? What about the rest of the convoy? Так, There's also an antimat. это Any усё. activity? It's quiet so far. Nothing alarming. The antimat too. О, глядзіце. Slumped on the ground, motionless. Антымат яшчэ страляў вось тут. Невядома навошта. Бачыце вось гэты след? Гэта дакладна ён. Яшчэ 500 на сан ласкай. Дзякуй вялікі. А крыху па крыху ён лезе ўверх. Антымат гэта каб мацюкі выдраць. Гэта па тыпу аўтаматычны антыматэрыяльны робот. Зараз я пайду ўжо праз гэты тоннель. Оп, паслізнуліся. Але мы так апынемся адразу... Оп. Мы апынуліся адразу ў другой частцы гэтага месца. Shit. They're close. О, ёсць сігнал ад людзей. There's one. There's not a soul. I don't see anyone. О, што засталося? Astrogator. They're dead. Так само чэрап. After seeing their base, I had a feeling it might end like this. Still, I wonder, what were they looking for? Was it that they killed him? Just what the hell? You mentioned the antimat. Looks inactive. Might be for the best. Although, it could have recorded what happened. Oh, right. It certainly should. Запись може поотрымаем. Okay. I'm getting into the antimat's recorder. У яго запісах можа застацца хоць штосьці па інфармацыі. Ён ад чагосьці адбіваўся дакладна. Таму гэтай дзюры нароблены навокал. What do we have here? They were preparing for departure. Яны ўжо збіраліся выхадзіць. Coordinates match the location of the base we've searched. All of the Alliance's semi-autonomic machines can be remotely controlled, right? Yes. In that case, they were conducting an inspection before marching out. The antimatter's in an escort mode. Ён павінен быў проста ісці за німі. The Вось convoy яны is ішлі. heading somewhere. I was there! It's the location with the giant cranes. Right before they lifted that strange artifact above ground level. Яны яшчэ тады яго не паднялі. Штосьці здарылася, калі яны паднялі гэты артефакт? Close to where I am now. They're here. Sending a probe. It's hard for them to reach the site. That's why they're trying to get there from above. Нешта зверху. They're tunneling their way through with a beam of antimatter. How subtle. Can you locate the breach? Яшчэ знойдзем. Так, вось яны Looks зрабілі like яго. they found whatever they were looking for in that ominous tunnel. Of course. Don't jump to conclusions, Doctor. Not before you finish. You need to know what to expect there first. Shame. The transport's leaving. То бок частка засталася? Those containers ended up in one of the transporters. I wonder if it's still nearby. Може, то і ззаду якраз такі ёсць, які нам патрэбны. Something. Чаму яны здымаюць? Чаму яны здымаюць? Man's trying to draw the attention of the others to
what's beyond the frame. The photo is such poor quality. You can clearly... One of them is staring with concern at an instrument. Some sort of meter. Ці вядома нам, як даўно тут гэта экспедыцыя з Кондара. Адзіны намёк гэта тое, што іх целы ўжо старыя, вельмі старыя. Это шкілеты. Measurements are also strange. The electromagnetic field is in the upper range. It's a recurring factor, which explains nothing, really. Зноў электрамагнітнае выпраменьванне нейкае. Is there anything actually helpful in those photos? Don't you want to know what happened, sir? I do. If my crew was safe and sound, I'd gladly investigate it myself. Explaining this mystery would not only expand our knowledge, but also bring us honor and glory. Not to mention the exposure of the Alliance's incompetence. At the moment, though, I have other priorities, Doctor. Next slide. People rushing out of the tunnel, running from whatever's in there. But are we still considering whether you should go inside? I admit it's all very intriguing, but also too risky. What I'm trying to say is, I fear for your safety, Yasna. Spare me your concern, sir. I'm not a child. I'll be fine. Там шмат людзей загінула, яна вельмі такая смелая. Ага, яны направілі. The antimat has fired straight into the tunnel. And? What happened next? І There's ўсё. nothing else. Only darkness. Can't you see what he was aiming for? It's ceasing to protect the convoy. There's a bunch of unidentified targets. It has trouble recognizing any of the 9,999 objects. У-у-у. The counter reached its Бесконцая limit. колькасць аб'ектаў нейкая была. Major fault in the circuitry. Combine that with tremendous firepower and it means big trouble. Окей, ён пачаў літаральна паліць паўсюль. Total panic. Everyone's trying to escape. Astrogator. The Antimat's new objective is to eliminate, instead of protecting. What happens next? There's also a second Antimat. It's shooting into the air. Яны літаральна Both were faulty. нешта паўплывала на іх, яны пачалі забіваць усё навокал. Усе The аб'екты. second Antimat. That's what destroyed it. People are frozen with fear. They don't know what to do. Металічных кустоў магчыма, нешта іх атакавала дакладна. It's firing directly at the crew. Окей. Shooting them. One by one. It's horrifying what an antimatter beam does to the human body. Sorry you have to see this, Yasna. Regis 3 doesn't spare you. Damn this mission. I curse whoever sent us here to play some half-assed spy game. А ці ми ведаем, хто нас адправіў сюди? Someone hid behind a rock. How do you know? This antimat has thermal imagery. І ён прабіў яго, хутчэй за ўсё, з-за таго, што ён... Так. Hiding from it made no difference. One man has raised his hands in surrender. If only a machine could take pity on him. With a proper programming, it could recognize such gestures, but it could never feel compassion. No. It killed him. The machine just killed him. Oh, fuck. Yasna? Што тако? Як? The last photo is from a few moments ago. I'm on it. Bloody hell. So it's not dead after all. The machine that massacred the Alliance is still operational. And it could target you at any moment. Чамусьці Let's hope ён не not. можа так працаваць. Колькі часу прайшло? Час парушаны, там не можна пабачыць, немагчыма пабачыць. If that's all,
What about that tunnel? Right. I'm not hearing you object, sir. Go ahead, Yasna. I know you'll do it anyway. Так, месца за туннелем. Вось гэты туннель, у які ён страляў. Вось гэты пашкоджаны. Яны ў адзін аднаго стралялі і... Ну, гэта можа тут настолькі капзда, што мы з яго ўжо нічога не дастанем. У туннелі пойдзем крыху праз момант. Роўна выбару, мне падаецца, у нас не той каб шмат. Можа, мне атрымаецца зазірнуць, што ў гэтым. Я не магу спусціцца, не? Ну, гульня, мне ж цікава, што там таксама. Так, я не магу зазірнуць сюды. Блін. Цікава ж. Халера. Ну, добра, ідзем. Спадзяюся, нічога не прапусцілі цікавага. Вось он тоннель. Чекайте, датчик яшчэ працуе. Дзесьці... Оу, ось он. Хоффман. Чаму мы не адзначаем яго? Я ж бачу яго. Гэта вось яго ў руку трапіла. Яна проста адзначае людзей, якіх мы знайшлі з іх каманды. Адзнакі нейкія, можа, не? Дзіўна, што я не магу проста агледзець яго. Ну, таму што я бы хацеў яго адзначыць у журнале. Наблизить? Дзіўна, мне нельга. Так, наш металодетектор. Нічога металёвага навокал. I should move. Oh, there's no time. I can hear a rhythmic, metallic sound coming from beyond the tunnel. Take your time, Yasna. I can't hear. I don't understand you, sir. The audio's breaking up. I'll get back to you once I reach the end. It's in Octan. Coming at me. I got out. Well, inside a cave. Чому? Що у нас не так? Hear me? Over. Copy that. I don't feel too. Що з ним не так? My head feels like it's bursting from pressure. Breathe, Yasna. You need to rest. Ау. No. I'm better now. All right. Can you tell me what's in there? Оу, рослинки знову гэтыя. За яких ми страцілі притомність у попередній раз. This place is full of metal bushes. Same as the ones before. Seems like this robot started a task and then got stuck in a loop. What task? Carrying boxes. It took one but never left. Why do you think it's stuck? Well, it goes in circles, using the same path. І ён доўга тут ходзіць, бачыце, ён зрабіў тут уже такую добрую сцежку за ўвесь час. Well, the lower parts of the bushes are, how to put it, fruitless. So the Alliance came to pick the fruits. I'm pretty sure the box is filled with research material. Those fruits. Нам би їх доглядіть, може. Could you retrieve them somehow? It won't be easy to snatch a crate from its steel grip. I'll come closer first. Окей. Я не збирається спинятися.
Może тут jednych у контейнерах нешта пакінулі, не? Не виглядає. Ну, добре. Оу. I think their crew took some soil samples. There's this chipped rock, revealing what lies beneath the surface. Which is more metal? Yes, a metal interior. Roots are exposed as well. They're not embedded in any rock, but in a tissue-like alloy. Little bushes growing out of metal soil. Yeah, that's one way of putting it. So, all the bushes in this area, and there are plenty of them as I understand, appear to grow on the rock, but deep down their roots are embedded in metal. Perhaps you should take a closer look at them, Doctor. Бзда. Металл на металле. Can you please check them, Yasna? Do you have anything specific in mind? Doctor, if it's all metal, Then I'll use a detector. Right. Початився знову шкелет. Ні, гляді. Це перший, який не виглядає як шкелет. А чому ми Хоффмана не змогли відзначити? Лера. Мені подається невеличкі баги гульні. I'm checking. Give me a sec. Оу. Металевые структуры. Everything matches. There's metal all around. And the bushes have a direct connection with the whole system. Interesting. Sounds similar. To the structures I saw following Gorski. Yes. Huh. Or perhaps it's... looks like two generations. One, old, dead, a relic. Second, these bushes grew in the remains of the former generation. Hang on. Are you saying that this new generation is alive? And the old one used to be alive? We can't rule it out. And you say that as a biologist? I haven't heard you mention cells, membranes, organs, or green bodies, which leads me to one conclusion. That thing is not alive, Doctor. Well, we're used to calling all life proteinaceous, especially ourselves. But that's on Earth. The universe doesn't give a damn about our classifications. Yasna, are you abandoning your profession? All you have learned, discovered, researched so far? I'm just opening up to the unknown. Shit! I can't handle it anymore. Воу-воу-воу-воу. Що за? The robot disappeared. You must have broken its loop. I didn't. Now, you must have done something. Never mind. We'll try to locate it. But first of all, get out of there now. Мы літаральна вось як дагэтуль са страты нашай памяці. В адчуваннях, што проста нас I found the robot. мы як тэлепартнуліся. Hasn't gone far. Good. Please follow it. Оу-оу-оу-оу-оу. Oh, fuck. Fuck, it's getting up. Oh, The robot. no, no, the antimat. You need to act fast. Move, Yasna. But
Ау. Jasna? Are you alive? Будь ласка, не разгорни. И он же не может меня атаковать, когда он не глядит на меня, так? What's it doing now? Оу. Чому на меня? Take care of our people, Novik. Do you hear? Find them the best medics. Jasna, what do you... Tell Kovala I tried. No. Don't die on me now. I'm begging you. Don't give up. You can't. You can't. I failed you. Sorry. So fucking sorry. It's all my fault. You hear me? All mine. It was my decision. I decided to accept this mission. I brought us here. How did I survive? Wait. You said you had a choice. Jasna, you're alive. If you could reject it, why didn't you? After a series of successful missions, are you safe now? Safe enough. And the antimat? He decided not to shoot me after all. Якого хера? Please continue, sir. I'm all ears. You will agree that we were doing very well. Outstanding results. That's how it ought to end. Well. Yes, I fully agree, but then it seemed this could have been the crowning achievement of the entire expedition. Just imagine You could have at least asked us. I did wrong. I know that now. I will never forgive myself for it. Neither do I expect you to. Marit, she can no longer forgive you. Same goes for the others. I'm fully aware. All of it weighs heavily on my mind. Believe me, Doctor. So, what do we do now? Will you finally let me send Hopper for you? I can't just fly away. Now more than ever. I won't rest until I find out what happened to our people and what we can do to aid them. Бо він просто вирішив нас не забивати у некий певний момент. Удобно, блін. Ми все ще не можемо глядіти Хоффмана. Мне падаецца, гэта просто нейкая праблема гульні. Бо вось бачна, як збіраецца адзначаць розных персонажей, але гэтага не робіць. Вось он побачыў робота. Забіў яго. Окей. І спыніўся. Што не так? Чаму? For now, you can forget about the research material. The only thing left of the Arctan is its feet. Considering all the factors, I would assume everyone in the convoy is dead. If there's anything more to learn, it's from the recording devices. The first antimat told us a lot. The second one is destroyed. You spoke about the probe. Should be a valuable source of information. And the rovers. Are they on the convoy list? Just one. It's worth checking then. Чым ён вырашыў? Вось пытанне. І чаму? Ён жа не пад кантролем. Ну, з ім нешта... It's cooled down. Нешта здарылася. Вось, далей астатняя частка канвою. That wasn't difficult. It's right there. Яшчэ сігналы. Дзесьці подо мною. Я могу залезть туди? Угу. Мы адзначаем розную тэхніку, якая ў іх ёсць, і
Але гэта не дапамагае тое, што мы, блин... Я пропусціў літаральна адзін персонаж, які... Што? Яна ўжо расце на метале? Ну, запись данных. Ну, это хутчэй за ўсё не работае. Нічога. Радар? Вось людзі навокал. Радарам можна заўважыць. О, тут ёсць ключ. Ідэальна. Можна адразу атрымаць. Why even bother with security measures when they just leave keys in locks anyway? Extremely unreasonable of them. But it's nothing to complain about, is it? So, let's hear it. Hello, base. This is Antka. Hello, Antka. Tesla here. I can hear you. Reporting. 25th day of the mission, 7:15 a.m. We arrived. I saw it on the We slides. encountered a terrain obstacle, but it has been removed. You can skip ahead if you would. We've established permanent access to the extraction site, separated the material for research. Now we're securing the first transport. Dr. Boza and Osterhaus have already begun their preliminary research here on site. Gotcha. I'm passing it on. Let us know if there are any updates. Of course. Over and out. There's more. Base, come in. Dr. Boza wants to talk with you. Tesla here. Over. We have a sort of discovery. Oh? I'm listening. 25th day. Base, this is Boza. Doctor. These tiny crystals contain highly advanced technology. Individually, they are slender and helpless. However, when in a group, they seem to stimulate and support each other, revealing new properties. At first, they started to emit an electromagnetic field. Okay. And then? A handful of small crystals gathered together. When in a larger group, they activated and... This is our biggest revelation so far. They started floating in the air. Did I hear that right? The larger the group, the easier, more freely. Yes. Apparently it's flying. Like a swarm of mechanical flies. Slow down, Doctor. You say crystals, or rather flies. Which one is it? Call it whatever you want. These creatures have a precise threefold symmetry, resembling the letter Y, with three-pointed arms connecting in a central bulge. Black as coal in direct light, shimmering with shades of blue and olive in reflected light. As my colleague Osterhaus mentioned, they somewhat resemble the abdomens of certain terrestrial insects. Is Markovnik there? Navigator's unavailable right now. Well, please let him know we'll submit our reports as soon as he's available. Oh, and have him send us another transporter, will you? Autonomous robots the size of flies. It's not finished. Let's keep listening. Hello, convoy. Anka, come in. Are you there? Yes, I'm here. We're finishing loading. Preparing to depart. Don't! Gets tense. Leave the material behind and return to the base. But why? What happened? Scouts came back from this whole city. Tesla? What's going on? Hello? Tesla, come in. Navigator speaking. Don't take anything. Just get out of there. Immediately. That's an order. Last saved recording. Amazing. Microbots grouping and flying together, similar to flies, capable of affecting other machines, even to the point that those affected become dangerous to humans. The microbots, they must be dangerous as well. I don't know how, but not all people were killed by larger robots. I think I figured it out, partially at least. The Alliance scientists were very clear that all of this had to do with an electromagnetic field, the field emitted by these flies. When people displayed disturbing symptoms, field measurements showed above average values. At first I thought it was a sensoric malfunction, after all the machines were broken. It turns out that field damaged them. So all the malfunctions occurred afterward. Why didn't I think of it sooner? Prolonged exposure to strong electromagnetic fields can be harmful to the human brain. Usually it concerns long-term effects,
months and years of unfavorable conditions. Please elaborate, Doctor. What sort of effects? Various brain dysfunctions. It may even lead to the arrest of vital organs. So that's how... Merit. Most probably. Another known effect of the EM field is memory loss. The human organism continues to function normally, but the human being as such is helpless, vulnerable. Like a baby, they don't understand the world around them. Can such a person learn the world anew? It's unprecedented. All we can do now is believe that they will eventually snap out of it. And when they do, hope they won't be used as guinea pigs. We both know this is going to be difficult. Yes. And I don't even know if I'll survive this mission. Will I see them again? Will they develop properly? Even if it all works out, we will be strangers. They won't remember us. All that's left is hope. God damn it. Perhaps researching those flies will help us to better aid our people. We're theorizing for now. Be worth examining. Confirm at least. Got it, Astrogator. I'll search for those containers of flies. Бок высокае электрамагнітнае поле ўсё ж такі можа перашкодзіць ім, і гэта ніякай магіі ў гэтым няма. На радары рух, мне падаецца, з-за того, што я пераключыў Black Box у рэжым праігрывання, і гэта хутчэй за ўсё быў рух падчас іх перасоўванняў. Ну, то бок у той момант, калі праігрываўся гэты запіс, а не сучасны. Я спачатку спужаўся і пачаў правяраць навокал, але не, выглядае, што не тое. Так, тут таксама можа нешта. Я нічога з гэтым зрабіць не змагу, так? Ну, добра. Адсюль. I've located one of the transporters, sir. Please don't celebrate yet, though. Something strange has happened to it. Get to the point, please. What's wrong with it? The outer shell is damaged. There are holes everywhere. Like, from bullets? No, it looks like it's been corroded by strong acid. Bushes already protrude from the holes. I don't get it. Those bushes again. Каліны могуць расці на металічных паверхнях, для іх гэта і проста ежа. We figured out that bushes can consume metal to build their own tissue. Maybe that's what's happened here. Bushes ate the metal shell. Where did they come from in the first place? I admit, it's quite puzzling. The door to the cargo bay has budged a little, but it won't open fully. Вітаю, Інфек. It's too awkward to squeeze in. The whole vehicle Ось все заросло. with bushes. But can you see past them? Not quite yet. Now. Так, робот. Контейнеры разбились, у якіх яны сабралі гэтых мушак. No sign of the flies. Just plenty of bushes. Але You have some theory, sir. калі мушкі могуць садзіцца на металы і потым развіваць гэтыя металічныя канструкцыі, можа гэта яно. You go ahead, sir. As I see it, no idea is too absurd right now. I haven't quite thought it through. Not yet. Maybe after I listen to your assessment. Well, look, I think it might work like this. The bushes and flies have a symbiotic relationship. I even consider that the flies are part of the bushes. Just like the fruits. If the flies can fly, they behave more like insects, and the bushes like plants. I see we're getting back to biological analogies. According to your profession, do I correctly conclude that you are confident that this can be a life form?
Given the age of the oldest forms and the evidence of continued activity, differentiation, a particular drive towards miniaturization, improvement, and lethal effectiveness, I dare say that we are dealing with an evolution here. Far longer than that of human. Also very different. And dead. Necroevolution. Mortuus evolutionis. I still don't understand where this change is coming from. What if I said that the flies and bushes are the same thing, but in different forms? When they need to move, they develop moving parts, the flies. When they need to multiply, expand their volume, they settle on the metal substrate, form bushes, absorb raw material, and they are again ready to transform and relocate to a new source, and so on and so forth. And I can tell you it's the most sophisticated form of being I've ever heard of, with all the skepticism that comes with it. Ось яка версія. Але не обов'язково. Не обов'язково. Пытанне, што стварыла тады гэтыя велізарныя канструкцыі пад зямлёю. Металёвыя. Насамрэч, ці ёсць у нас такія навокал? Не. Такога навокал не бачна. У нас па мапе ўвогуле. Нейкі адыход у бок. Давайте зазірнем туды. Яшчэ чалавек тут дзесьці. О, вітаю. Мне хутчэй за ўсё ачыўку за тое, што я збіраю, не дадуць, бо я Хофмана не адзначыў. Ляжачага там. А ён ёсць у спісе. Вось ён. I know I'm in a hurry, but I should check this place first. Мы же шукаем ўсё ж такі ўсе магчымыя месцы з кантэйнерамі. Зараз нельга ўвогуле. Ну, добра, як скажаш. О, там поле ўперадзе. Я толькі зараз яго заўважыў. То бок яны не змаглі прайсці тупа за поле. І ім ніхто з іншага боку не адчыніў. Чаму? Я магу зайсці ў гэты? Для тых, хто толькі, можа, далучыўся і не ведае, што адбываецца. Мы частка экспедыцыі, якая павінна была даследаваць невялічкую планету, Рэгістры, якая ў асноўным пустынная. Мы спадзяваліся даведацца штосьці новае на ёй. Мы збіраліся ўжо дадому, але гэта быў наш проста прыпынак перад тым, як вяртацца. О, ён яшчэ і лётае. Ён у парадку. Але ж нешта пайшло ў нашай экспедыцыі не па плану. Наша экспедыцыя, усе людзі ў нашай экспедыцыі альбо памёрлі, альбо трохі ляснуліся. Мы пачалі даследаваць тэрыторыю навокал, каб зразумець, што адбылося. І мы знайшлі сліды таго, што тут была раней экспедыцыя, нейкага велізарнага карабля «Кондар». І ў іх таксама ўсё нешта пайшло не па плану. І вось тое, што засталося ад іх, мы зараз і бачым. Is under a force field. It's hovering above the ground. So it is operational. Probably also in better shape than the other one. It certainly looks better. The cargo may be intact then. I know how to get ось там inside. знізе. Under this Знізе. field. Поле можна прайсці. I won't have to. There's already an entrance. I just need to get to it. Ага. The force field melted adjacent rocks. А навошта? They had to run the generator on full power. They were defending themselves after all. Яны просто так яны спрабавалі захаваць сябе. We don't know how large it was. They didn't capitulate. That's a good sign. Well, I Але don't там know нікога не бачна. that. So far, I can only confirm that the field has not dissipated. Yet. Колькі гадзін згулена? Прыкладна 3. Дакладна Playtime, так, прыкладна 6 гадзін. 5 з паловай, можа. Усяго гульня павінна быць 10 на 8 гадзін, то бок мы 10, не тое, мы ў большую частку ўжо прайшлі. There are powerful emitters in the center, similar to those on Energobots. Emitters only. Do they look like they're buried in the ground?
Yeah. Так. Then you are looking at the top of the Energobot. Well, look carefully. Energobots can bury themselves in such a way that only the emitters protrude from the surface. Ah, got it. Наш металлодетектор трошки пробиваецца праз поле, але не вельмі далёка, недастаткова. Мы не можам паглядзець, што пад ім. Яшчэ адзін чалавек вось там. Добра. Пойдзем праз той шлях, што я бачыў раней. Спадзяюся, мы не правалімся ў нейкую бездань, як звычайна. Угу. Нікога навокал. Наконт конструкцій. О, не то. А ніяких металевых конструкций навокал. Усё бяспечна. Astrogator, I found their probe. Looks like it hid from the flies. Or just ended up here by pure luck. Luck indeed. This registry could be valuable, especially if it managed to photograph everything from a greater distance. Или ти можеш підлети, коли ласка, сюди, дрон. Come here, little probie. Не допомагаєш, дрон. Oh, that didn't work. It flew away. Is it scared of you too? I'd rather say that my lack of authorization is more of a problem than me being scary. I won't be able to bring the probe down unless I find a working controller. Я не ведаю, зараз що я тут шукаю у боку. Просто сюди магчыма зайсці, я і вирішив зайсці. Може зверху яшчэ што-небудзь? Не. Може спынішся, калі ласка? Дрон, пачакай на мяне. О, яшчэ адзін. Мы амаль усю каманду так знойдзем. І шкада, але мы не атрымаем нашую ўзнагароду за гэта. Пачакай-ка. Дзе ты там? Халера. Я не заўважыў, там былі расліны, я мог паглядзець на іх магчыма. I got inside the field. Do you copy, sir? Усе яшчэ працуючая тэхніка, гэта добра. Radio waves. I suggest the following. If this transporter is actually running, it doesn't make any sense to take out the containers and carry them with you. You're going to take the whole transport. You'll have the flies in large numbers and a powerful means of transport that can fly over terrain inaccessible to the rover. But before you leave, you need to take down the force field. So first, the Energobot, turning off the force field, then transporter, departure. All clear? Ось оно, это энергобот. All good and clear as the sky is blue. Just waiting for things to go sideways. Угу, ось уваход у яго. Дрон, ти не плануєш? With you. Yeah, it's here. Може спустишся? Давай. Ось сюди. Клятый дрон. Може спустишся, мені поглядеть би дадзеныя твої. Куди полетів? Може мені його схапіть, коли він пролітає десь поблизу? Халера його. Добре. О, він не один. Тут нехто яшчэ ёсць. Може зверху зараз. Але яны ўсё роўна загінулі. Чаму
Чому сигналу 2? А, это ты. Придурок. Лётаючи. Не вельмі удало так. Нехай ён сам по сабе. Так, яшчэ сігнал один. Ён унутры застаўся. Ці электрамагнітнае поле таксама ўплывае тут. І таму яны памёрлі. Just as I thought. The equipment's still active, but everyone here's dead. Так, мы амаль усіх мы не знайшлі Сакольнага і Хофмана. Ну, Хофмана мы знайшлі, але не змаглі адзначыць, дзякуй гульня. Окей, добра. Send shivers down your spine. It's more than that. I'm starting to understand the suffering they felt in their final moments. They were left to fend for themselves, yet unable to do so. This one man, he even ate parts of his suit, trying to survive. Вельмі дрэнна для іх это ўсё скончылася. Але ці толькі гэта ўплыў электрамагнітнага поля, што яны проста пакрыху паехалі дахам? Для мяне вось гэта цікава. Давайте энергію. The field is no longer a problem. Disabled. All that's left is to get the flies out. Може, ми тут ще нешта побачимо. Нічого такого. Просто унутраная частка гэтага апарата. Добра. Ну, калі што, абароны у нас не засталося. Эй, робот. Где? Лётаючая хрень. Я чую тебя. Здесь ты тут. Где ты? Добра. Куди він подівся? Я же його чув. Може він літерально надо мною десь? Ні, не ведаю. Дивно нейкі. Окривився, вилетів. Вертайся. Я ж так ладно його чую, я ж не ляснувся, так? Так, а чоловік... Почекайте-ка, там був чоловік? Біля тунеля. А, ну так, внутрі. Він там був. Все добре, все добре. Тоді ліземо на гэтую машину. I'm still here, if you're wondering, sir. I'm climbing onto the hovering transporter. Before you leave, though, please check that the cargo is intact. Як мені його перевірити? Или мені не дають можливості? Дякую велике. А, не той бок. All good. А, ось є ще їх рейнджер этот. Will this really help our people, Astrogator? It will, I'm sure. So, what? Off we go? Ясно. What are you wondering about? Я би їх покинув тут.
Бо мне падаецца, ад гэтых мушак будзе больш небяспекі, чым карысці. Але давайте экстрэмальны варыянт. Yeah. Это дрэнны выбар, але я Got жадаю lost a пабачыць. moment there because of the flies. You'll have a lot of time to think about it. Now we have to check if you'll be able to leave with this transport. Of course, I'm on it. Although first, I like to see them up close. Very well. Just hurry up. Мушак пабачыць? Добра. Это вельмі дрэнна скончыцца. Выглядае як просты пясок. I must admit, they look amazing. І вельмі небяспечна. What have you done? I'm watching them, nothing more. Don't worry, sir. What? Some goddamn black holes at the... Што? Can you say not to worry? Just look outside, Doctor. See for yourself. Якога хера? Якая чорная дыра? Где там? Як? Выпусціце мяне? А, вось. Ох ты ж ё! How large a group of these flies could be. I can tell you, Нам трэба ўключаць зноў. can be gigantic. Нам капзда. Чаму яны спыніліся? Зачыняй, зачыняй, зачыняй. Ау. Ні халеры там не бачу. Hello. Так, для тых, хто не зразумеў, што адбылося. Мы хутчэй за ўсё загінулі, калі на нас натрапіла столькі мушак, але нас зараз кінула ў момант пры самым пачатку нашай пасадкі. У нас ёсць момант у памяці галоўнай гераіні, калі яна не памятае, што адбылося. Нейкі кавалак амнезіі. Было два кавалкі, якія проста невядома, што было. І зараз нас рэзка вярнулі ў той момант, калі мы толькі высадзіліся і паспрабавалі дабрацца нашай каманды, якую мы яшчэ не ведалі. Мы думалі, што з імі проста прапала сувязь. І мы шукалі, што з імі здарылася. І вось у той момант мы пачыналі паднімацца і вось зачапіліся за адну з металічных раслін і ўпалі. Пасля таго мы трохі страцілі прытомнасць. Dragonfly? Мы бачылі мушкі. Everything's all right. I'm fine. Oh, shit! They're alive. These bushes. Something's flying out of them. А чаму астрагатар нам нічога не сказаў, што мы бачылі ўжо такое? It's those creatures. They're the ones doing it. Fuck! The same thing over and over again! What Znowu? the fuck? We ran out of luck. Too much of this damn curiosity. Who needs to know what might kill us? We're getting killed anyway. My people. Antimatter guns. TARS. World wiped out.
I don't know if I should interrupt your speech. So Він говорить знову і знову. Якого хера? it's quite interesting to listen to. Yes, sir. This is too much. I've asked you how many times already? Please forgive me, Astrogator, for continuing to, well, be alive. You know that's not what I meant. If it weren't for me, you could have just flown away, sir. That's not true, Doctor. At least we learnt the truth about this planet and the inorganic beings that inhabit it. What good does that do us, though? We know the cause of the stupor. Maybe we can find a way to cure our people. If anyone from the Alliance survived, and they already started their research into a cure. I wouldn't count on it. It's more likely they're all dead. Not necessarily. It's a large base, and I only found a few bodies. The rest of them must be somewhere. Or you'll find more corpses, Yasna. Hey! Something changed. The balloon over the base disappeared. You mean it flew away, or did it fall to the ground? Oh, I hope it's the latter. If it caught the west wind, it would have fallen in this area. We're lucky. It's hanging from a cliff, close to the ground. Can you get to it? Unhook it? Добре. Могчимо. Maybe that won't be necessary. Так, мы над местом раскопок. Что с той конструкцией? Яна ўсё яшчэ там вісіць. Чаму мошкі так рэзка зрэагавалі? Яшчэ нешта не глядзеў? Oh, shit. У сэнсе? Somebody's here. If all you're seeing is dots on the tracker, No. I can see them with my own eyes. Вось гэта ўжо падобна на людзей Two of людзей. them even. 2 people alive. Huh? Where did they go? Have you lost them? Мгм. Well, I can't see them now. They were here just a second ago. Якого хера? Sure? What did they look like? One was wearing an Alliance suit, a green one. The other one, I don't know. He looked different. I see. And now they are nowhere to be found. Damn right. Doctor, I know what I saw. 2 people alive. Some of them survived. and you're going to look for them. Yes. I'm glad we understand each other, sir. I suggest focusing on what's certain. That balloon is still there, is it not? If it had operational cameras, we might get some answers. You don't have to convince me, Astrogator. I'm going. The rover is nearby if needed. Good to know. Thank you. Так, зараз повертаємося до нашого ровера. Quite all right. I had you worrying again, didn't I? Well, please don't mind me. I won't turn grey a second time in my life. А що з... Мені не зрозуміла. You know what, sir? It was these flies from the very beginning. What do you mean? My accident, for example. It's true, I hurt myself badly back then, damaged a radio. But that's not why I lost my memory. Soon after, flies flew from the bushes. Right. There were bushes there too. They subjected me to an electromagnetic field. Moreover, I believe the same thing happened to our people in the camp. To the antimat in those tunnels. And to the whole convoy. Yes. Добра, тады можа ён усё ж такі не чуў нас. Я прыйшоў у нейкі пэўны момант, што ён ведаў, што мы ўжо падалі. Не ведаю, што рабіць сажай бульбу. Ну так, выжыванне на Марсе амаль. Як мне спусціцца тут?
Ці ёсць у нас сігналы нейкія. Ён увогуле не працуе, мне падаецца. Окей, добра. Металлодетектор. Оп. Ніякіх металічных канструкцый навокал. То бок атрымліваецца, уся праблема пачынаецца, калі мы быццам бы робім нейкую пагрозу для металічных канструкцый, ламаем іх, альбо металічныя самі па сабе канструкцыі не жывыя, але вось пусты гэтыя. Вось яны ўжо праблема. Вітаю, Косці злосці. Я не памятаю. Это мой? Это мне яго ён падагнаў, так? Дзякуй вялікі. Добра, наш ровар ужо тут, і мы можам проста ехаць далей. Калі вы без кантэксту не ведаеце, што ўвогуле адбываецца, мы таксама не вельмі да канца разумеем. Але мы лічылі, што на гэтай планеце нікога няма. Мы жадалі яе наведаць і даследаваць самастойна, наша група экспедытараў. Але ж апынулася так, што яе ўжо іншая карпорацыя, якая знаходзіцца ў гэтым сусвеце, Альянс, яна ўжо пачала даследаванне гэтай планеты. І з імі здарылася нешта дрэннае. Мы дакладна не ведаем, што, але яны прывезлі шмат рэштунку, і яны яго тут пакінулі. Мы ўжо ведаем прыкладна што. Гэта нейкая форма жизни в нейкім сэнсе. Вось. І мы зараз пробуем, мы ўжо даведаліся асноўнае, збіраем кавалкі інфармацыі. Упэўніваемся, што нам ужо вядома, у чым прычына, там можам у прынцыпе вяртацца. Толькі паспрабуем выратаваць тых двух людзей, якіх бачылі каля аэрастата. Яны рабілі тут раскопкі, і адзін з аб'ектаў, які яны раскапалі, гэта вось такая велічезная металічная хрэнацень з-пад зямлі. Тут шмат якіх канструкцый пад зямлёю, якія лічаць па іх, скажем так, па мясцовай біялогіі атрымліваецца, што яны мёртвыя, але ёсць жывыя мёртвыя. Гэта, напрыклад, металічныя расліны. Нешта, што нагадвае металічныя расліны. Невялічкія металічныя, можна назваць іх мошкамі, але гэта як калтропы нагадвае па форме. Так. Аэрастат павінен быць дзесьці тут. Не памятаю дакладна. Так, запісы. Вось тут ён. А ці атрымаецца у мяне падняцца туды наверх? Таму што гэтыя два чалавекі там зверху сядзелі. Я не бачу ніякай магчымасці падняцца. In my mind it sounded like the title of some Renaissance painting. The fallen balloon of Regis. Yes, exactly. Хутчэй за ўсё пасля нападзення гэтых мошак аэрастаты упаў. I found the recorder. The fallen recorder of Regis. Please stop. Вось запісы з аэрастата. From the top. Let's see. The 25th day of the mission. Morning. Гэта амаль той момант. Яны адправілі аэрастат, хутчэй за ўсё прыкладна ў той момант, калі нешта здаралася з канвоем. The balloon goes up. You can see the immediate surroundings of the base. They're operating at full capacity. The base is active. Мы ўжо былі на гэтай базе, і гэта база ўвогуле на яе нічога не засталося. Просто нічога. Яна пуста. Яна ёсць будынкі, але людзей там няма. Куды падзеліся ўсе гэтыя людзі? I didn't see that from below. Так, мы гэтага не бачылі. Several vehicles on top of a nearby hill.
Окей. І де прикладна база сама? Я нешта не можу зрозуміти гэтага. The balloon is moving away from the base, Which direction? approximately south. Угу. It found some water reservoirs, many of them. Rocks, water, sand. Anything noteworthy? No, not really. No people, units, nor significant changes in the surroundings. Ну, все так же. Нічого нового. The balloon's completing its loop. It seems quieter at the base, Ага, but there's still a few people. люди все jeszcze есть. They're grouping up. A dozen people gathered in the square, next to the vehicles. Можа пасля да гэтых машын паглядзець, куды яны Two паехалі. vehicles that weren't there before. They've left. There are no vehicles. There's no one. They must have set off towards their old base. Or to the ship? Так, магчыма, туды. But why didn't they wait for the convoy to return? Maybe they didn't know the others were in trouble. Doubtful. It was after the Cloud's attack. Well then, apparently that's how the Alliance treats its people. Lousily, without dignity. І вось так база і засталася, то бок таму цел не бачна. The subsequent shots are similar to each other. They show an empty base. There are actually quite a few of these. Ён доўга тут быў? Наколькі доўга? А, і вось і я з'яўляюся. Captured the moment I entered the base. And it's empty again. At 2 o'clock in the afternoon. I was on my way to the convoy by then. So we won't find out anything else. Оу, Wait, you're wrong. Someone was in the base. A man. So хтосьці you быў на after all, базе. I knew it. I told you. That you did. Please forgive my doubt. But where is this man now? And can we expect any more? I think he's near the base. Judging by the last slide, the Alliance must have a hideout there. And we need to go back, I guess. Може, ми зустрінемо все ж таки живих людей. Добре. You know, Doctor, decades of space travel have instilled a certain conviction in me. I think people can be more dangerous and deceitful than anything else we may encounter on our journey. I know that. Sometimes I think the presence of humans is the worst thing that happened in space. Or to space, even. Then why do you insist on seeking them out? Because I also believe in human О, goodness. дрон. The selfless desire to help others. I can't believe otherwise. All my efforts would be meaningless. I don't know whether to envy you or to worry even more. Oh, the probe again. Is it right near the base, within range of the control center? Affirmative. Зараз подивимося про на гэты узгорок. Do you expect me to rummage through the enemy's equipment? Again? Well, in my opinion, the more we learn while delaying our encounter with the Alliance, the better. So, what will it be, Doctor? Agreed. I'm curious to see what it's recorded. Especially since it witnessed what happened to the convoy. Але пашанцуе, гэты дрон можа сеў зараз. Так, ён сеў. А не, пачакайце, гэта той, якога я пасадзіў. Это ж ты? Вось там хованка. Чакайце-ка. Угу. Дзе гэты? Не магу адчыніць адсюль. Добра.
Так само не могу. Откуда я могу это отчинить? Ой, в записах. Яны гаварылі пра запісы, але я нешта не канцэнтраваўся ўжо на сваіх думках і прапусціў, якія канкрэтна запісы гаворка шла. Это ў галоўным цэнтры іх? Так, вось галоўны цэнтр. Так, запісы у нас тут нічога не змянілася. Кіраванне дронам. З-за таго, што ён бліжэй, я, можа, змагу... Так, пра гэта гаворка ішла. Я магу ім кіраваць зараз, хутчэй за ўсё. Таму што ён бліжэй. Мне падаецца, першы быў, не? Можа, другі? Не, першы яшчэ па-за дасяжнасцю. Добра, другая пазіцыя. Я праз гэта магу кантраляваць дронаў альбо тэхніку навокал. Вось ён. Let's meet this probe. I'll bring it to the ground. Пасадзім яго, паглядзім, што ў яго сярод запісаў ёсць. Так, памятаю. Блін, не пазваюся ад кантролю. Так, памятаю гэта. Марскі бой гуляў. Крутая рэч была. Шмат каштавала толькі, наколькі памятаю. Мне больш аднаго заходу не давалі. Ha! Got it down. Добра. Ну, я магу стаць, калі ласка? Дзякуй. Так, паглядзім, што ў зондзе гэтым. I could have spent countless days in this base and still not discovered their hideout. It's right above my head. Я, ну так, All I needed to do was look up. дзіўна. This means there's a view of the entire base from up there. Яны, хутчэй за ўсё, маглі назіраць зверху за намі. But yeah, I think so. I know it's on your mind, sir. I could have been under surveillance ever since I arrived here. Don't turn off your tracker. Maybe it'll give you a slight advantage before meeting them. Окей, не выключать трекер. Дрон. Мы ўжо занадта доўга сядзім, я толькі зараз заўважыў, на гадзіннік паглядзеў. Я крыху ўжо сам стаміўся, але давайте паглядзім па дронах і можа на... Looking at the slides. Вельмі цікава, што далей, таму так затрымаўся. Так. Яны адпраўляюцца. Зноў бачыць гэтыя кусты. Вось, пачакайце-ка, яны на роварах? Не, яны нешта перасоўваюцца. Гэта роботы. Гэта яны загружаюць праз гэтую дзірку у сцяне, якую яны зрабілі і атрымалі гэтых лётаючых мушак і забралі з сабою. Wow. The cloud in all its glory. Both fascinating and terrifying at the same time. The cloud caught up to them and killed... No, not that. It didn't kill anyone, but neutralized them all. Which is even worse than death. Так, яны літаральна не забівалі. Яна перашкаджала проста з-за высокага электрамагнітнага поля. Яна людзі проста ляснуліся. Яна занадта моцная. Дзякуй вялікі, Арыгана, за 1000 на The Invincible. Так. That probe managed to evacuate. Waited still until I approached it. І вось ён нас пабачыў. І потым назіраў, як мы ўцякалі ад гэтага роя. We know what happened after. Ён нават бачыў нас.
назіраў увесь час, пакуль мы ехалі. Добра. Больш слайдаў у яго няма. Так, гэты дрон бачыў усё. Так. Апошняе, што на сёння зробім, паспрабуем падняцца туды ўверх. У гульні няма магчымасці захоўвацца, толькі ці неяк прайду там. Так, я магу прайсці. Добра. Падымаемся тады ўгару. Як жа прыгожа, дайце яшчэ адзін скриншотик сабе зраблю. Прыгажосць якая. Так. На гэты момант нам вядома, што не наўмысна, гэта як абарончы механізм. О, я толькі зараз зразумеў. Жывыя істоты на гэтай планеце, яны таму не знаходзяцца на паверхні, таму што літаральна на паверхні знаходзіцца ультыматыўны варыянт жыцця, які проста забівае ўсё на паверхні. Ён настолькі дамінуючы, што яму няма з кім змагацца ўвогуле. Усе астатнія жывёлы, яму не патрэбна нічога для існавання. Гэта як мёртвая форма жыцця. Жывыя істоты проста не вытрымліваюць каля іх з-за высокага электрамагнітнага фону. Самі па сабе яны могуць доўга знаходзіцца проста ў анабіозе, у металічнай форме. І калі нешта пачынае ім пагражаць, яны пераўтвараюцца ў агрэсіўны рой, які пачынае ствараць зашмат электрамагнітнага фону, які забівае большасць істот. Але ж якой моцы павінен быць гэты электрамагнітны фон, калі ён можа уплываць? Гэта небяспечна? Я не бачу альтэрнатывы. Дрэнна. Дрэнна, вельмі небяспечна. Полезли. I'm all right. I'm almost there. Perhaps it's the last moment to go back. And do what? As far as I remember, we ran out of options here. It's just, if I were you. With all due respect, Astrogator, it is me being stuck on this surface. So if you let me, I'll take my chances. And I will find the man. Ого, и мы не забились. That view. It made the climb worth it already. So you're on top? Yes. Activity within radius? I heard no beeps. I see no dots. Oh. Hello? What? I found him. Very well. Now keep your distance and be careful. It's too late. What? I can't hear you. It's too late to keep... Yasna, what is it? Why is it too late? Yasna, speak to me. He's looking for others. He's... You... What have you done? Shit! He found you too. Why? And he's blaming us. What did it gain you? That's not good. Listen, I don't know what you're blaming me for. Get up. So much for talking. Yasna, don't provoke him. If you would just listen to me for one moment. I said get up. You don't need to be afraid. I come in peace. Oh, save it. I guarantee you'll have time to talk later. What? Just keep your mouth shut. For your own good. Okay, stay calm.
He's going to lead you to his superiors, which is good in theory. Well, Ось гэтага я не чакаў, зусім не чакаў. Wait, Что такое? don't move. You didn't even spare the Arctan. Got some nerve to unleash such murderous shit. Hey, don't turn around. В сэнсе, я ж Арктана не кранаў нават. У чым твоя праблема? Ну добрая. У яго зброя, я што, мне павяртацца, што ли? Усё добра, хлопец. Я ж даю паглядзець. Як доўга мне чакаць? Я дастаткова ўжо пачакаў. Можа, ўсё ж такі гульня... Просто, ну, можа, нам трэба вытрымку мець нейкую касмічную. Каб перажыць гэта. You're a scientist, just like me. Jasna, what are you You doing? don't shoot at people. Shoot. He has a gun. I'm a technician, smartass. Firearms are chemical weapons. What's the difference? Same outcome. Look, I know that people have died. Your comrades. But you have to understand. Huh. I see you're no longer pretending. Listen, you'll stand before the Astrogator or the entire council. That's right, It's obviously. really not necessary. But if you try anything, I'll do it. I'll shoot you. Jasna, I don't know what you're trying to do, but he sounds serious. There has to be a way. Take it easy, please. I'll handle him. Huh? What are you babbling on about? You have a death wish? Only short answers from now on. I'll ask the questions and you'll answer with a short yes or no if you think it's safe to do so. Or some code. Maybe grunts. Do you understand? Do as you see fit. I'll help as best I can. Is there anyone else? Apart from him? Okay, leave it, Jasna. Let's focus on something else. Start, damn it. Do you want to tell me something about this man? Something about his appearance, maybe? Does it concern his outfit? Which part? When it rains, it pours, huh? Legs? Не ноги. Torso? Head? Голова. Ён не носіць шлем. What could be so unusual? I don't suppose you can see much since he has his helmet on? Really? No helmet? That's why I can hear him so clearly. If he's been without it for a long time, with these levels of oxygen and methane, he must be a lunatic. Так, ён хутчэй за ўсё. Works. Яго не... Let's go. Break time's over. I can hear something's happening. Where is he taking you? Хутчэй за ўсё... You could ask. Where are you taking me? You came here yourself. So what are you expecting, huh? Don't risk it. Let it go. So, you want to lock me up in a dark cave? And keep me there for who knows how long? Relax, not too long. Our people will be here any moment now. Ага. В любой момент. О! Літаральна сховище зроблено. Ён хутчэй за ўсё так надыхаўся метану і ўжо зараз не разумее, што адбываецца сам. Signal is getting weaker. О, дальше будзе горш. We won't be able to communicate. Get in. Go, Jasna. Stay calm.
Ідем. Go. Yes, no, I'm here. I'll do everything in my... Усё, ми без нашого астрогатора. На гэтай планеце можна дыхаць, але метану зашмат і гэта пакрыху не рэкамендавана дыхаць больш за гадзіну альбо дзве мясцовым кіслародам. Бо уплывае на галаву. І гэты хлопец ходзіць тут проста так. Нашы людзі вось-вось прыйдуць. Ён мае на ўвазе ўвогуле. Цікава, калі б мы не прасунуліся на базу Кондора, ці скончылася б гульня, я задаю сабе такое же пытанне. Sit here. Don't you dare move. I have something for you. Оу. That's even more than we need. Оу, ён на прывезе яго трымае. It's for your safety. I'm glad to see you guys too. Колькі іх тут? What about our friend? Still cranky? I've always thought the speleologists weren't exactly the funny types. Although Spliskus the speleologist sounds pretty damn hilarious. Come on, you must be hungry. One for you. And one for Spliskus. I'll Их pass трое. for now. Wouldn't be able to swallow anything anyway. Spliskus, my friend. It's just me. Take it easy. You're safe. But you have to eat something to have strength. Oh, gee. Don't do that. It's tasty. Eat. Come on. Eat. Did you like it? Very nice. A few more. Unfortunately, I don't have any good news. I've searched the caves. I know Dr. Magdov went down there. If only you could tell me which cave she worked in. Maybe it would be easier then. If only you could. Sebulon has also gone missing without a trace. I don't even know where to look. And the whole convoy crew. I'll go there tomorrow. Maybe by then, with reinforcements. Ён яшчэ не ведае, што адбылося. Ён не ведае, што адбылося з канвоем. It went smoothly. And he objected so much. Колькі часу я не ведаю. Poor you. What's gonna happen to you? Lendor, comrade. Don't be fooled. She's not our friend. She's responsible for all this. Чому він так You лічить? don't know who I am, and you don't listen. She's lying too. Так Sorry, само? I need to restrap you. I'll be broadcasting. And you, mind your own business. Hello, Bridge. Rohitra speaking. Rahitra. Can you hear me? Over.
You're still not getting through. This is an urgent announcement. It's the 26th day of the mission, 1300 hours, 42 minutes. I am reporting the presence of Commonwealth. Ён сказаў 26-й дзень місіі і нешта там 400-я гадзіна. Ён літаральна захрас у дні 26-м. 300 гадзін, гэта прыкладна колькі? 240 гадзін, гэта 10 дзён. Гэта амаль 2 тыдні яшчэ наверх. Яны больш за месяц тут. Units on the surface of the planet. I have arrested one person. It's a woman, unarmed. I haven't noticed any other people or other units nearby. Ён уяўляе, быццам бы мы Active radio contact. I'm requesting backup. у нейкай Over and бойцы. out. Ён лічыць, што іх атакавалі. Hey, Milos. Hope you're still in range. Listen, the Commonwealthers are here. I have one of them, a woman. She was talking to someone on the radio, but I didn't see anyone around. I see what you're doing. I just wanted to sit more comfortably. Yeah, sure. Better get comfortable with discomfort. We'll sit around for a while. My name's Yasna. Not that I'm asking. You're Rahitra, right? I work as an astrobiologist. Rather as a spy. Don't eavesdrop on me, Yasna. Don't talk to me. I just wanted to ask. Don't ask. So what now? Talk to the wall? I'm not prohibiting you from doing that. Yet. Так, у їх є оборона кислород. Do you have air filters here? Did you know there's methane in the atmosphere? I know. These tanks are a temporary solution. Ага, ён выкарыстоўвае кіслародныя балоны, якія ён прынёс у пячору і адпраўляе. Чаму ён не знаходзіцца звонку? Чаму ён не застаўся на базе? Чаму ён хаваецца тут? Гэта выратавала ім жыццё, але чаму? Are you shielding yourself from the flies? From what? Яна от не ведае. Flies. You named them that yourself. I mean, the Alliance did. Seems to me that the commanding staff will have a lot to talk to you about. Fortunately, I don't have to. А гэта мы яшчэ You've выраслі. been camping here long? Ён не адказвае. Але барада таго знатна вырасла. Пачакайце-ка. Барада вырасла. 400 гадзін. Ага. Яна занадта вялікая ў яго нават для месяца. Колькі? Wait, Condor? Condor what? You? Are you from Condor's crew? Yeah, so? It doesn't make any sense. Here we can agree. You're talking complete nonsense. What do you mean? How come that's such a revelation? The Invincible was supposed to be here soon. Not Condor. Not now. Where did you get this information from? From intelligence. There you go. Will you finally admit what you were up to here? I'm from the Dragonfly, a small research unit. We're looking for planets with rich flora and fauna. That's the only reason we landed here. No way. This planet is a complete corpse. According to estimations, it should be teeming with life. With its atmospheric composition and insulation, it should be a veritable paradise. We couldn't have predicted that. Fine, fine. If you don't want to tell me the whole truth, then don't. But do not lie. Intelligence is not interested in flowers and bees. Що ми тут довідатися можемо? Do you smoke? I would if I hadn't run out. Here. Oh, Lambs. That's a good brand. Koval always smoked them.
Ну, Okay. So tell me why you came here. The part about being Odmawляться нема scientists is сенсу true, вже but виглядає. we were supposed to see what you were doing here. Or rather, what the Invincible will do here in several days. That makes no sense. The command center has no reason to send a second cruiser to this sector. And yet, they sent you. Hell no. We stopped here by accident, due to work on the main core. I don't understand anything anymore. Neither do I. But I know what's wrong with your comrades. The same thing happened to our people. How many of you were there? 6 people. Only 2 of which are still unharmed. Including you. Me and our astrogator. Is he around here too? I'm the only one left on the surface. So... not many. I told you, we're a simple unit. Here's the rest. Gorski, a cyberneticist, a golden child. Serious beyond his years, yet full of youthful curiosity. Everyone was convinced he would get far, but he only managed to take a few steps. Marit, a geologist. Her mind's as sharp as a razor. She's tough on stupidity like no other. She was a dear friend of mine. Krauter, a chemist. Second in rank to astrogator. What happened to his mind is tragic. Knowledge was everything to him. So, he lost... Everything. Yes. Koval, our physicist. He's unresponsive now. Always had a gentle nature to him, and a rather peculiar sense of humor. Show them to me. There were more of us. Much more. Milos left for Condor with the survivors. Those who were unable to do anything, really. I stayed to see if anyone else survived. And so we wait. What a shame. Яны, хутчэй за ўсё, не даехалі да Кондора. І ён так і застаўся тут з 2 людзьмі яшчэ. When was the last time you had something to drink? The last time? I don't even remember. На гэтым моманце я б ужо скончыў, бо я занадта доўга сяджу. Я неяк вельмі паглынаючы, вельмі цікава, але гульня не планую скончыцца ў бліжэйшыя пару гадзін як мінімум. Таму хутчэй за ўсё будзе працяг ужо ў наступны раз. А вам я жадаю добрых выходных. Я спадзяюся, у мяне не будзе... Не выглядае, што мне зусім захварэў, таму хутчэй за ўсё на выходных будзе лепей. І жадаю вам добра адпачыць. Давайте паглядзім, хто ў нас чым займаецца яшчэ. Шаграэль гуляе ў Сталкера, Call of Pripyat. Гомзік зараз знаходзіцца ў Helldivers 2. Малаток. Шмат каго, насамрэч. Малаток у Monster Sanctuary. Давайте зазірнем да яго хуценька. Ага, нейкі платформер выглядае. Добра. І куткі зараз гуляюць у Юмінікі. І Nine Ravens нешта малюе. Давайте я вас переключу да Nine Ravens сёння. Давно да яго рэйд не дасылаў. Дзякуй вялікі за 1000 на The Invincible. І калі вы не ведаеце, як гэта працуе у нас, мы гуляем па пятніцах у тую гульню, якую абіраеце вы. Тая гульня, якая прасоўваецца справа ў версія, ёсць спіс гудзін. Вы можете закидывать ваши баллы, якія вы атрымліваеце просто за прагляд стрима. Вы можете закидывать іх на гульню, якая вам падабаецца. Трэба просто увесці назву гульні, якая вам падабаецца. Дзе яшчэ 1000 адпраўляецца на The Invincible. Добра. Калі атрымаецца, то можа атрымаецца прасунуць The Invincible яшчэ на наступную пятніцу, але верагоднасць, я думаю, бал у вас уже павінна падскончыцца, таму што 26 000, альбо не 26, трошкі менш на Гаррі Поттера, гэта ўсё ж такі да халеры. Складана будзе перабіць такое. Ось, добра. Добрых вам выходных. Зараз адпраўляю рэйд. Так. Добра. Дасылаю. Добрага вам вечара.